Вітаю. Вітаю усіх. Так, будем зараз по красе пачынаць. Сёння у нас зноў перакладчыцкі стрым. Будем сядзець, выпраўляць памеры шрифтоў. Таму што вось-вось павінна выйсці новая версія. Вітаю, Тэнчык. Павінна вось-вось выйсці новая версія. Засталося вычытаць, па сутнасці выправіць шрифты і вычытаць один дыалог. Один дыалог там здаравенны, але я яго на стрымах вычытваць не буду, бо, па-першае, гэта доўга, па-другое, патрабуе маёй канцэнтрацыі на ім. Вось, што мы будзем рабіць сёння, гэта патрэбна выправіць памеры шрифтоў, таму што учора жонка залезла проста ў бету, якую мы закінулі, ну і я яе так збіраў прям пад, вельмі наспех. І там змены ў нас інтэрфейсаў новай версіі чакаюцца. Хібы пэўныя былі знайдзены яшчэ нават на такіх просто, хуценька прабегліся, так? Напрыклад, бачыце, загрузіць, і мы вось тут кнопачка выдаліць, і яна вось так полезла нахрен. Там, па ідеі надпіс павінна быць выдаліць, але ён не змяшчаецца, там ён вертыкальна ўвогуле стаў. Бачыце, вось гэтая кнопачка, вось яна тут знаходзіцца. Гэта мы заўважылі, але ёсць яшчэ праблемы. Вось, і што я буду зараз рабіць? Па-першае, я зараз бяру версію, якая, тыпу, амаль гатовую версію, для гэтага мне патрэбна падрыхтаваць яе ўвогуле, таму што яна разабраная яшчэ не... Хаця, в прынцыпе, я магу апошнія змены ўцягнуць інтэрфейса, і мы можам, у прынцыпе, сабраць сабе версію, якая, амаль будзе тое, што пойдзе у 0.2.5, але патрэбна выправіць розныя хібы, напрыклад, гэтую кнопку, але шчыра, гэтая кнопка не вельмі важная, таму што яна ў загрузках і на выдаленне захаванняў, так? Вітаю, вітанчкі, арыгана, вітанкі, ауч патэйта. Але ёсць больш сур'ёзныя рэчы. Зараз я паспрабую пашукаць тое ж самае, што жонка знайшла, калі я зараз гэта знайду. Так, у опісанні прадметаў, гэтыя прадметы нармальныя, падаецца. Так. Я калі што, музычка проста фонам зараз ідзе. Гэтыя нармальныя, падаюцца. Так. Мне патрэбна нешта з канца гульні. Так, Мартінес, дзень 6, дзень 8. Спойлеры. Давайте вось гэта. Я не думаю, што гэта вялікім спойлерам будзе. Так, гэта вёска, якую, в прынцыпе, можна пабачыць, так. Так, добра, ёсць. Што у мяне па прадметах? У мяне прадметаў... Вось. Ёсць адзін прадмет, па якім ён дзіўна сябе паводзіць яго. Можа быць за... цікава. Бачыце, якая хрень. Ладно. Чаму ён так робіць, не зразумела. Бачыце, ён, тыпу, захоўваць гэта, я бачыў. Што ў нас тут? Тут было заўсёды дрэнна. Гар'едзьбу, божка. Гэта самае. Тут яно заўсёды было так сабе, але ў праверках. Вось тут самае складанае. У мяне праверкі трэба знайсці нейкую, хоць якую праверку, дзе хаця б пабачыць, што не зроблена. Гэта тое, што зараз ёсць у бэце. Давайте знойдзем сонны портавы працаўнік. А я магу яго зараз увогуле туды трапіць? Здаецца, магу. Дзякуй вялікі, ауч патэйта. Зараз, карацей, будзем выпраўляць гэта самае. Опа, мне падавалася. Цікава. Не заўважыў раней такой дэталі, што там дзіцячыя гэтыя замкі у пяску ёсць. Музыка ў гульні выключана, я спецыяльна оверлеем музычку паставіў просто з гульні, таму што яна не заўсёды, нам-то тэхнічна будзем часта хадзіць вырубаць, уключаць рознае. Так, па мапе, па-моему, можна было хутка перасоўвацца. Так, не? Чаму я не магу зараз перасоўвацца? Можа быць, я ў нейкім сюжэтным моманце, калі я не магу перасоўвацца, просто па ідэі можна. Это прям зараз, просто хуткі... Ладно, давайте ножкамі притупаем туды. Вось, мне просто патрэбны хоць нейкія праверкі, на якіх... Таму што праверкі там больш за ўсё палезлі. Гэта самая прям праблемная штука. Вітаю. Так. А можна абысці? По-моему, ж можна было там... Блин, ладно. Дзіўна мне падавалася, што можна абысці. Давайте ліхтарик прыбяром, а то... Есть. Зараз у город прыбяжым.
Ну, там, где там, ось тут, по-моему, выход. Па сутнасці, гэта спецыяльна захаванне з 6-го дня, увогуле там блізка до конца. Мне патрэбны праверачка. На Экліпсе адпраўляецца 9500, дзякую вялікі. Зараз я тады дайду да партовага гэтага працаўніка, захаваюся. О, блин, вы бачыце, для тых, хто гэта самае, баіцца спойлераў, спойлеры будуць, яны візуальныя нават спойлеры, але я зараз спецыяльна бягу. Блин. О, не-не-не-не, гэта прям спойлеры, не-не-не-не, давайте іншае захаванне, прям іншае нейкае. На 5-й дзень нейкай пойдзем. Блин, какой-нибудь, давайте вось тут. Давайте гэта. Там прям спойлеры. Настолько жорсткія, што нельга, і там я ў любом выпадку не траплю ось сюды. Так. Слухайте, гэта не караоке, не? Не момент з караоке, не, падаецца, не. Блин, мне патрэбна хоць якая праверка. Мапа, гэты працаўнік сышоў, самарскае масло, візуальны падлік. Сярэдняе. Самарскае масло? Ці гэта ўвогуле? Там не самарская, там семенийская, по идее, повинна быть. Не, самарская. Добро. Пум-пум-пум-пум-пум. Это вось з ім візуальны падлік. Зараз будем шукаць. Это просто набыць. Это менюшки нормальная. Я зараз буду перасабіраць гэтую же версію, потому что ўжо змянілася. Так, это нормально. Гэта яшчэ не перакладзены, ну не адрагаваны. Я просто спрабую наторкнуцца. Мне абсолютно пофиг, что там атрымаецца, потому что я все равно гэта. Так, ладно. Нешта не тое. Ау. Ну, гэта ўсё, дарэчы. Блин. Зараз сабе ногу зламаў. Упс. Блин, мне... Ну, ніводнай праверкі, калі патрэбна. Блин, а дзе можа быць яшчэ? Такая нейкая... Контейнер для смецця, не, акно пары, гэта ўжо таксама не атрымліваецца. Пераконванне, вось, да, вось сюды можна. Я згадаў, чаму я туды перасоўвацца не мог. Зараз я ў вёску рыбацкую, там дзяўчыну можна гэта самае на свіданку паспрабаваць паклікаць. Вось там, по-моему, праверка ёсць, мне патрэбна пабачыць нумаркі праверак. Ну, тыпу, што ўвогуле піша. Там інтэрфейс ужо быў зменены. Але мне хаця бы знайсці, і я буду просто каля яе стаяць, таму што я па сутнасці буду сёння каля яе просто праверкі ўсе рабіць. Ну, тыпу, ці нармальна ўсё па інтэрфейсу. Ось ты. Вось оно паляцела нахрен просто. Чаму яно такое здаравенае, яно такое не было раней? Вось гэта больш за ўсё, тыпу, ну, такога не было. Там яшчэ і шрифты нешта, по-моему, полетели. Маленькие кубики чамусьці. Што за хрень тут адбылася? Каб вы разумелі, у старой версіі такога нават і блізка не было. Так, добра, я захоўваю тут. Там. Дарэчы, збіраўся паганяць у дыска... паганяць дыска офлайне. Ёй якая прапанова чарновая версія беларусізатара? Дык яна ёсць, яна ж на гэтым самым сайце на Nexus Mods. Добра, чат. Так, зараз я зараз вам адключу гульню і перайду ў стрымінг усяго экрана. Можна тэстануць. Вось, я думаю, 0.2.5, калі будзе. І пра хібы ў дыалогах мы ведаем, тут хутчэй тэхнічныя хібы мяне будуць цікавіць, таму што зараз я буду са шрифтамі гуляцца, паспрабую што-небудзь зрабіць. Так, давайте-ка. Просто гэта яшчэ ж патрэбна цэнтралізавана, каб ты не знаходзіў то, што мы і так ужо... Ну, то, што ты знойдзеш, можа быць, ужо знойдзена. І оно нам як бы нічым не дапаможа. Так, мне нешта занадта глосна. Давайте музычку трошки прыцішу. Так. Вось так, а то мяне перабівае.
Ёсць. Далей. Я вам зараз увесь экран включу. Вітаю на усім экране. Так, пайшлі адсюль. Гэта вам не патрэбна таксама, і нахрен таксама ідзе. Гэта таксама нахрен ідзе. У нас яшчэ што-небудзь застаецца? Так, добра, застаецца толькі тое, што патрэбна. Далей. Нам патрэбна сабраць версію. Зараз мы яе падзбярэм. Это наш пераклад. Падзбяру новую версію і, ну, хаця бы просто ствару нейкую штуку падобную на версію. Будзе малюнак версіі. Не будзе версія, будзе малюнак версіі. І... не тое. Так. Тут. Вітаю, вітанчики, Пурбай. Што яны нарабілі на галоўны навошта? Ну, вось яно неяк па перакладзе пайшло. Ну, карацей, я кажу, там шрифты вельмі дзіўна. Так, што я навошта на беларускую. Так, у меня новая галіна, гэта у нас будзе... Блин, я не ведаю нават. Гэта не зусім рэлізная штука. Гэта просто тэставая. Ну, давайте. Релиз 0.2.5. Тест. Просто таму, што гэта не рэлізная галіна, у нас няма рэлізных галін. Это хто ведае, тыя ведаюць. Это нават я не буду пушыць нікуды. Это толькі мне сабраць. Мне патрэбна... Што мне патрэбна? Мне патрэбна зараз... Яна ўжо мае усе змены, якія мы закінулі. Мне толькі не хапае змены інтэрфейса, падаецца. Давайте паглядзім, што там у нас у галінах адбываецца. Так, што у нас? Мне спатрэбіцца мутацыя, гэта вось Other Changes, налады, спіс персонажа, куфа роздуму, вось гэта ўсё. Ну, чыняйся. Вось. Добра, гэта ўсё у нас інтэрфейс, які новая версія, якая будзе якраз такі і пойдзе у нас. Зараз я яе і лясну вам. І сабе ўвогуле лясну, там яшчэ змены, яшчэ прапановы. Ну, карцей ёсць, але гэта пойдзе ў новую версію, прям як ёсць. Добра. Просто з таго моманту, як выкладывалася бета-версія, ўжо шмат змянілася, і, ну, там 2 месяца прайшло, і ў інтэрфейсе канкрэтна даволі шмат змен. Я зараз яе запакую, таму што няма сэнсу асабіста тэставаць на бэце і выпраўляць бету, таму што ўжо будзе іншы інтэрфейс, якая розніца. Может быть, проблемы некоторые сами по себе з'явятся, альбо сами по себе зникнуть, альбо некоторые з'явятся просто так само сами по себе. Тут уже нічого мы не зробім, так? Яна што у нас? Назва яе галіны Other Changes. Добра, зараз мы Other Changes і запихнем. Other Changes. Вось она. Так, почекайте, мне замерчити потрібно. Так, усё, собралася. Ёсць новая версія, застаецца яе запакаваць. Мне спатрэбяцца мае... Чым мне там ганяў скрипты-то? PHP-Storm, по-моему. Яно под PHP-Storm не заточаныя. Зараз запакуем версію і... Так, гэта Sandbox не тое. Ось. Я так рэдка... З-за таго, што апошняя версія літаральна наспех збіралася ў Новы год, а дагэтуль яшчэ, можа, паўгады ў нас версіі не было. За гэтага я зараз трошкі буду ўзгадваць, што, там... як я гэта ганяў-то. Так, мне патрэбна запакаваць. Это, по-моему, вось гэты скрипцік, які запакоўвае ўсё як ёсць. Падаецца ён. Падаецца, яно і ёсць. Трэба нейкую сабе фразу, якая будзе дакладна адрозніваць, ну, гэта самае. Ну, тут будзе відавочнай розніцай. Так, давайте-ка знойдзем штосьці, што у нас змянілася. Ну, ідеалі, конечно, каб яно адрознівалася ад бета, але зараз я гэта не вызначу нармальна. Вітаю, мегапатерскі, вітамчыкі. Так, пам-пам-пам-пам-пам. Это General у нас. Гэта у нас Other. Так, ты страціў прадмет. Вось гэта прадметы у нас. Нейкую відавочную штуку. Зараз я у асноўнага перакладчыка інтэрфейса запытаю. Чакайце.
Зараз альбо зламаємо, альбо зараз... Зараз нечто бонусы. Бонусы на предметах были. Бонусы задумки, розница. Так, это не то. Бонус. Бонусы от предметов. Так. Слухайте, давайте я себе просто зламаю нечто у уголовным меню. Просто специально, ну, то бок, каб мы одразу знайшли. Давайте, у нас будет калаш. Будет нашим подопытным. Калаш 1 будет. Калаш 1. Ось, прям відавочна. Калі я неправильно, калі я не збяру зараз версію, то будзе гэта відавочна, што я або паламаць. Ну, гэта, блин, для гэтага увесь стрым. На Hollywood Animal управляецца D500, дзякую вялікі. Так. Дарэчы, каманды з'явіліся новенькія. Я яшчэ іх до конца не пратэставаў, але ёсць каманда ботом, якая показывае ботом альбо низ, по-моему так неяк, якая показывае, что збіраецца у нас на вылет, і по-моему яшчэ нейкую дадаў. Вось. Карацей, вось яна. Калі я нічога там не наблытаў, то карацей яна будзе у нас паказваць, што у нас канкрэтна вылеціць. Можа быць яшчэ яна яшчэ не тэставаная до конца, я не скончыў і працу над ёй, але ўжо паказваць дакладна, скажу вам, што персона Golden дакладна правільна, то бок яна дакладна вылеціць. З астатнімі могуць быць пытанні, таму што там трошкі стартаванне можа быць не зусім правільна. Вось, нашыя кандыдаты. Так што, калі жадаеце гульню захаваць у спісе, то абавязкова. Добренька. Я далей тыркаю. Калаш 1, добра. Далей скрыпцік мне патрэбны мой запакаваць, калі я нічога не наблытаў. Зараз ён запакую. Ну ўсё, гэта павінна ўсё запакавалася ў файлікі, якія падыдуць гульні. Далей я гэта ўсё возьму і піхну зараз у саму гульню. Гульня у меня не запушчана, цудоўна. Таму што мы будзем на жывую прямо у самой гульні клупацца. Можа быць, некалькі разоў яе перазапусцім, там няма сэнсу мне збіраць як типу нармальную звычайную версію. Admin Assets, Asset Bundles, Windows, Lockkits, по-моему, так, Lockkits. Lockkits. Добра, вось оно. Мяне цікавіць, дыалогі нас не цікавіць, нас зараз цікавіць толькі інтэрфейс, таму нават калі дзесьці штосьці, гэта, ну, рэальна мы просто прям тэстуем. General, вось оно. І імпорт дамп. Зараз уж, блин, як гэта самае, як не сваё узгадываю. Так, мне патрэбны тэкст, мне патрэбны general. Не. Чакайце-ка, тэкст, translated, вось сюды. Мне патрэбны JSON-чыкі нашыя. General Locked Spanish, які мы толькі што запакавалі. Калі ўсё правільна, то мы бяром зараз захоўваем, усё ёсць гатова, і па ідэі гэта ўжо ў гульні. Ідзем далей. Ось так забіраецца версія, па сутнасці, вы зараз прям назіралі. Ну, прям з нуля, то бок яно з нашых файлікаў. Ці можна 1000 з Mass Effect 2 і 1000 з Max Payne перакінуць на Nox? Давай мы зараз раунд зробім, хаця б упэўніся, што у мяне Калаш 1 там з'явілася, і што гэта рэальна новая версія. Таму што мы на ёй зараз будзем тэставаць, і пасля гэтага перанесу. Так. Калаш 1. Так, усё на месцы. Добра, запамінаем, што гэта Калаш 1. У нас праблемы. Давайте ідзем, загружаемся на наше захаванне, якое мы толькі што зрабілі. Паглядзім, як там выглядае інтэрфейс зараз вось гэтага, таму што ён і так быў не вельмі, а зараз яшчэ горш. О, божухна. Якая срака. Чат. Гэта просто жесть. А чаму яны такія маленькія там? Яны ж павінны быць наадварот, типу... Блин, я не разумею. Ладно, давайте карацей. Ёсць у мяне... Я знайшоў неяк одну штуку. Мне патрэбна зараз іншыя...
пачакае. Так, зараз мы зробім табе, давай перакінем. Блин. Ось я гэта шукаю. Добра. Шукаем Mass Effect. Mass Effect. Так. Добра. Пурбай. Я бачу Mass Effect 2 просто, вось гэтая 1000, так? Яна закінута была... Па-па-па-па-пам. 0325. Толькі трэба праверыць Mass Effect 2, ці перамагаў ён. Так, зараз я пераможцу, таму што ёсць нюанс. Калі ён ужо ў нас дакладна перамагаў, і тут можа быць нюансікі, так? Ну, у нас было за героя за злачынца, так? Ну, Андромеды. Ну, тады добра, я табе просто, з таго, што ты не удакладняў, то я табе перанесу. Так, Donations. Па-па-па-па-пам. Пум-пум-пум. Твічат гэта балы без гаспадара. Так, гэта балы, якія былі да таго яшчэ, як мы увялі ў лік, хто закідвае. То бок, ну, гэта невядома. Вось. Ну, глобальна, то бок вы можете памятаць, што гэта вы закідвалі, але я лічу, ну, то бок з сістэмы, з выніку сістэмы я заўсёды буду казаць, што гэта просто, ну, хтосьці закінуў, дакладна вы закідывалі, хтосьці з чата, але хто, я не магу удакладніць, таму я буду з такімі баламі асцярожна. Але калі вось вылеціць, напрыклад, Persona Golden, то гэта будзе размеркавана па ўсіх гульнях, дзе ёсць твітчат, то бок гэта ўсе старыя гульні, якія ў нас ёсць. То бок, напрыклад, у нас у спісе там далей ёсць яшчэ античембер атрымае сабе вось гэтая частку гэтых 500 пунктаў. Вось. Добренька, Пурбай, гэта мы пераносім на... Што мы пераносім? На Nox, так? І толькі дату я змяніў. Nox, і гэта ў нас будзе сённяшняя дата. Гэта ў нас 26, гэта год назад было. 26, давай 10. Сённяшняя прям дата я запіхнуў. Нормально. Добра, гэта пайшло сюды. Далей у нас яшчэ ты адну хацеў з Макс Пейна яшчэ перакінуць. Макс Пейн 2, і з яго адпраўляецца... Я яшчэ зраблю каманду маё, якая будзе вам паказваць, на што у вас ужо зараз закінута. Так. Ёсць. І гэта ў нас адпраўляецца на Nox. Ёсць. Каб вам прасцей было манажыць, зараз у чаце вось тое, што низ... Толькі ў каманды низ паказваецца, хто галасаваў, каб вы ведалі, прыкладна чакалі, ну, то бок, як такое ранняе папярэджванне, і каб было вядома, што хто там закідываў. Вось для топа я не думаю сэнсу дадаваць такое. Вось, зноў жа, гэта штука яшчэ каманда можа мець неправільна адлюстроўваць статыстыку, то бок не зусім праўдзівую, але мы да гэтага яшчэ дабяромся. Латарэі не будзе, у сэнсе латарэі не будзе. Так, добренька, гэта ёсць. Мы ідзем у гульню, мы бачым праблемы, так? Вось гэтае. Давайте займемся імі, потому што мне падаецца, вось гэтая менюшка самая жэсць. Але у мяне ёсць адзін падыход, у мяне была ідэя, проста што я часу ўсё не знаходзіў. У мяне у адным з файлікаў у гульні быў кантроль над памерамі шрифтоў. Я просто так і не дабраўся нармальна з імі пакалупацца. Я знайшоў іх яшчэ 2 месяцы назад, просто што у мяне было да халеры ўсяго адбывалася за апошнія 2 месяцы. І мне неяк і стомлены быў, і яшчэ патрэбна было вырашаць штукі, і, карацей, мяне ні на што не хапала. Так, добра. Я зараз... Гэта мы ў перакладзе? Гэта мяне не пераклад цікавіць. Так, мне цікавіць сама гульня. Дискадата. І, по-моему, shared assets. Давайте-ка у нашу перакладчыцкі дыскордзік заляцім. На момант. Калі бал невядома чыі, то не на кожнай гульні па 0,279 дайса, а выпадковай гульне ўсё. Глядзі, там, карацей, там ёсць нюансы. Дзе дыскорд? Уже павінен быў з'явіцца. Вось перакладчыцкая, я у тэхнічную частку. Вось яно сабе закінуў, resources assets. Добра, яно і будзе. Карацей, глядзіце, калі там ёсць, у нас ёсць нюанс, так? Калі я гэта, по-моему, прагаворваў, але калі ў гульні мала пунктаў, то бок, напрыклад, уявімо, што ў гульні 100 пунктаў, так? І ёсць 50 гулень, якія ёсць у гэтага чалавека. У нашым выпадку гэта твітчат, так? То
то гэтая гульня гэта самае, то гэтая гульня па сутнасці будзе так зараз у меня тупняк. Ну дык вось. Карацей, і там, напрыклад, твіт-чат галасаваў яшчэ даўно, ніхто пасля гэтага на гэтую гульню не закідываў, то твіт-чат бярэ і божух, на чаму так складана сказы складваць? Што за жесть? Я просто польский, у меня заняток польский был літаральна перад стрымом, і мне і так мозг на неблага вынесла, я вельмі напружыўся, я зараз, мне словы ўжо просто блытаюцца, не таму, што там польскія неяк лезуць, а просто таму, што, можа, мозг не паднапружыўся нормально. Дык вось. Карацей, ёсць 100 пунктаў, напрыклад, і ёсць 50 гульні, на якія патрэбна будзе раскінуць, таму што толькі адзін нейкі глядач, напрыклад, твіт-чат, якія ў нас старыя, яшчэ першы год, які толькі я пачаў стрыміць, вось тады не было ў бота магчымасці запісваць, хто канкрэтна галасаваў. Вось. І гэтыя пункты трэба раскідаць па ўсіх гульнях, якія належаць твіт-чату, і гэта 50 іншых гулень, так? Па такой логіцы кожная гульня атрымае толькі 2 пункты, так? Насамрэч не. У мяне ёсць акругленне. Акругленне ідзе да дзесяткі, так? Амаль заўсёды ўніз. То бок, калі бы, напрыклад, на гульню патрэбна было бы, калі размеркаванне ідзе, на гульню патрэбна было бы закінуць там 17 пунктаў, то гэта будзе 10 пунктаў. Але калі пунктаў менш за 10, то іх колькасць падбіваецца да 10, наадварот. То бок, калі 0,279 бала, то пункта будзе, то тады яно паднімецца да 10 балаў, і кожная гульня з гэтага набора атрымае такі сабе набор. Вось. Так што ўсё нармальна, як бы, яны пакрысе атрымаюць, і з-за таго, што гэта, калі гэта невялічкія сумы, то гэта не так важна, калі больш вялічкія, то згубленыя там 3-4 дайсы шчыра ні на што не ўплываюць. Таму вы можете зараз у спісе ўжо, в прынцыпе, дзесьці ў спісе маглі з'явіцца гульні, у якіх там, не, у нас вылетела толькі адна гульня, і там, карацей, так, і выпадак, калі у гледача няма на што перакідваць, то бок немагчыма размеркаваць паміж яго гульнямі гэтыя пункты, не атрымаецца ніяк падзяліць, то ніякай праблемы, вось, напрыклад, зараз Пурбай пытаў, каб перанесці, гэта не такая праблема, то бок яно бы размеркавалася бы паміж іншымі гульнямі, якія ў яго зараз ёсць. То бок, напрыклад, калі бы вылетеў Макс Пейн, скажам, так, альбо Mass Effect другі, то у Пурбая бы тады гэта апынулася бы на напрыклад, Mass Effect другі вылятае, то апынулася бы на Макс Пейне, і тады бы апынулася на Ноксе, так? Калі у Нокса зараз ёсць у спісе. Калі вылетае Макс Пейн, то і пункты з яго пераносяцца ўсе на Нокс. Таму што, напрыклад, у Пурбая толькі 3 гульні зараз актуальныя. Вось такая штука. Так што не такая вялікая як бы праблема глобальна, то бок пункты яны ўсе захоўваюцца, можа быць трошкі губляецца за акруглення, калі ёсць такое, але гэта літаральна мы кажам пра, можа десятак пунктаў, можа быць 20 згубіцца, тым больш што мала і рэдка толькі вось старыя твіт-чат, ён мае там гіганцкую колькасць гулень, таму што гэта ўсе, хто галасавалі. Пурбай там да халеры, чаго ў спісе чакае. Так, так, калі б я мог каманду маё я бы зрабіў, то мы бы маглі гэта зараз абмеркаваць, то бок прям на прыкладах паказаць. Вось, але нават калі шмат, то глобальна я аб тым, што не трэба абавязкова бегчы і ратаваць свае гульні, так? Адзінае, што, карыснасць у камандзе ёсць з таго, каб ведаць, што, гэта ж я прасоўваў, я проста забыўся, што я прасоўваў. Вось, такое бывае, і нармальна, таму што, камон, гэта ж гіганцкае, колькі часу прайшло. Вось, памятаць, на што прасоўвалі, але ратаваць свае бегаць гульні і ратаваць свае пункты не трэба, не абавязкова падбіваць вось са спіса. У першую чаргу арыентуйцеся, вашыя пункты я спрабую захаваць як мага, толькі наколькі гэта магчыма. Калі у вас няма ўжо гульні, калі у вас апошняя гульня застаецца, яна не прасоўваецца, вы не прасоўвалі больш за паўгады адзіную гульню, якая у вас ёсць, то яна пад пагрозай вылета, вось тады толькі вашыя пункты вылецяць на нейкую іншую гульню, яны ўсё роўна захаваюцца ў спісе, як бы вашыя пункты дзесьці будуць, яны перанясуцца на штосьці іншае. Вось. Адзінае, што яны ўжо будуць лічыцца не зусім вашымі пунктамі, я пакінуў сабе паметку, хто канкрэтна перанёс, то бок калі ўжо апошнія згубленыя як бы вось гэтыя пункты, у мяне ёсць паметка, чыі яны былі арыгінальныя, я магу іх, як бы сказаць, назначыць на гэтага чалавека, альбо ведаць, што яны былі перанесены. Вось, але глобальна так. Альбо не, альбо я так не раблю. Што я раблю? Не, ўсё нормально. Так я адзначаю, што гэта было перанос, і я адзначаю, што гэта было аўтаматычны перанос і якога чалавека. Вось.
антывексель. Я нават не разумею пра што. Я папрасіў перакласці хутчэй, каб крыху паскорыць працэс скарачэння спіса. Я разумею, што дайсы не знікнуць. Добра. Не, ну я агульна з астатнім, каб вы тут няма чаго кавалявацца. Гэта па сутнасці ідэя ў тым, што скараціць спіс, але я не жадаю выкідваць дайсы. Вось прям не жадаю. І добра, што з'явілася такая ідэя, не памятаю, па-моему, Тэнчык прапанавала. Пакінуць дайсы ў спісе, але альбо ідэя з'явілася ў мяне і просто, ну, нейкае слово падштурхнула. Карацей, ідэя такая, што пункты не знікаюць, але калі спіс скарочваецца, то прасцей зразумець, што ў нас актуальна, што ў нас рэальна, ну, актуальненька зараз. Тым больш, што паўгады гэта прямо чмураць які срок. Я думаў спачатку 3 месяцы даць. Але пакуль што рэальна я лічу, што паўгады гэта ўжо закінутая гульня. Ну, камон, паўгады ніхто не закідваў ні разу. Ось, калі паўгады ніхто не вырушыўся, то можа варта і рэальна да і пазбавіцца. 3 месяцы яшчэ пад пытаннем. Ось, ну мало ли. Ну, зноў жа, я разумею, некаторыя не заўсёды могуць глядзець, тым больш, што у меня пераезд быў, ну, у сэнсе, што я пераехаў на іншы таймслот, я раней пачаў стрыміць, а раней увечары стрыміў. Так, давайте-ка, у мяне па імені, по-моему, альбо што? Так, тут быў фільтр. Фільтр, вось оно. Мяне цікавіць толькі, гэта можна прыбраць усё, мяне цікавіць толькі monobehavior. Вось гэтае. Па імені і вось гэтае small, medium, large. Так. Што гэта такое? Давайте-ка просто зазірнем туды. Што гэта night? Колер, трансфармацыі, тэкстуркі. Не здавалася просто пытаннем, што гэта такое раней. Давайте паглядзім. Можна тэкстам дата, вось так. Гэта ўсё. Ну такое. Просто фільтр. Хутчэй за ўсё просто фільтр на гульню, які накладаецца, хаця малаверагодна. Рэльеф устамі даюць. Рэльеф устамі даюць дэпонію, забяры на будучыню, калі няма. Я дэпонію праходзіў, па-моему, у мяне поўная калекцыя ўжо набытая даўно. Можа быць, трэба пераправерыць. Дарэчы, ну так, я з ключыкам адзінае, што на Міо не разабраўся, але вы бачыце, просто заматаўся. Цірткі яшчэ ў чаце няма, трэба будзе абмеркаваць. У адказе на низ гульні размешчаны па убыванні патэнцыялу на вылет. То бок, гэта парадак. Калі ўсё застанецца так, як зараз, то гэтай гульні першая вылеціць Persona 4 Golden, другая вылеціць Antichamber, третья вылеціць Workers and Resources Soviet Republic. То бок, вось такі парадак. І яно літаральна ў тым парадку. Наступная гульня, якая вылеціць, гэта Persona 4 Golden у чацвер. То бок, калі хоць хтосьці закіне на Persona 4 Golden яшчэ хаця бы 100 пунктаў, то яна ўжо не будзе, ну, яе нават пагрозы не будзе. Яна на бліжэйшыя паўгады ў бяспецы. Вось прыкладна так. Так, добра, вось гэта small, large і medium. Так, мы зараз прям будзем у жорсткую змяняць прямо гульню. Гульня запушчана, дарэчы. Не, вось гэта я дазволіць сабе не магу, трэба гульню закрываць кожны раз. Так, наша эспаньол. Таму мы будзем сёння так, правильно, эспаньол. Глядзіце, што я зраблю. Я зараз змяню вось гэта, па-моему, шрифты, я правильно памятаю, так? Auto font size, добра, і ёсць... Блин. Карацей, у чым зараз будзе тэст? Я усе шрифты гэтыя, яны дакладна змяняюць памеры. Зараз адзіны мой тэст будзе, гэта я зраблю усе шрифты вельмі маленькімі, так? Вельмі маленькімі, усе. Auto font size, опцыі, ангельская там адсутнічае, NNN, гэта дадатковыя яшчэ наверх слаі, каб спецыяльна для пэўнай мовы неяк падкарэктаваць. Шмат моў нават не замарочваліся, яны па сутнасці маюць просто дэфолтныя, які карацей, лепей за ўсё адбалансаваны ангельскі, так? Але астатнія мовы яны па сутнасці забітыя просто. Ну, на іх просто забілі. Ось усё, яны дасталіся як ёсць. Так, па-па-па-па-пам. Толькі я не ўпэўнены, што яно прям усё змяняе, прям паўсюль, так? Таму я што раблю, гэта зараз я уважліва прайдуся і паглядзім, якія шрифты зменяцца ў гульні, так? Ну, тыпу, якія прям уляцяць уніз, і мы будзем разбірацца іх трошки рэдагаваць.
Уже крыху наадварот выправляць на нармальны памер, скажем так. Просто тут можа быць не ўсе шрифты. Вось я зараз для чаго гэта робіцца, гэта упэўніцца, што я рэальна ўсе шрифты прыб'ю ў гульні па памерах. Таму што зараз надпісы павінны стаць просто мікра. Ну, ось эспаньол нават не асабіста замарочваліся. Калі што мы будзем прям сюды дадаваць эспаньол, можа быць гэта спрацуе, і мы зможам кантраляваць кожны шрифт паасобку, таму што гэта па сутнасці для розных элементаў. Статыстыка, для кнопак, для журнала, там, ну то бок тэарэтычна я магу кантраляваць кожны надпіс у гульні вось праз гэты файлік. Толькі адзінае, што гэтых файлікаў некалькі. Я вось не ведаю, мне патрэбна ўсе змяняць, і хутчэй за ўсе, таму што яно залежыць ад памераў экрана. То бок, ну, для розных экранаў яно на ўсе іх накідваецца. Адзінае, што пратэставаць гэта я не магу. Можа быць, гэта ўплывае на збор на Steam Deck. Я не ведаю, дарэчы. Я не упэўнены, хто валодае Steam Deck'ам, у каго ёсць. Вы ці можете мне падказаць, ці можна на Steam Deck'е ўсталёўваць моды? Ці варта мне замарочвацца наконт гэтага, ці забіць? Што зараз я... Давайте просто вось так. Эспаньол. Так. Трошки разгарнем. Вось гэта мы таксама. Оп. Эспаньол. Ну і ўсё. Толькі 3 разы строкаецца. А чым быць? І large. Вось яна нас цікавіць. Так, эспаньол. Ёсць. Ну, то бок from dust яшчэ можна не кідацца ратаваць. То бок яны яшчэ from dust вылеціць праз 5 тыдняў. То бок яна будзе вылетаць 5 тыдняў яшчэ. Перад ёй ёсць 4 кандыдаты, якія, калі яны іх не падаб'юць, ну, то бок трошки не дадуць пункту на іх, то яны, ну, яно 5-й будзе толькі. Калі са спіса прыбяруць раней, то атрымліваецца так, што яна будзе, можа быць, і наступнай нават. Там ёсць дэсктоп рэжым, таму можна ўсё. Зразумеў, калі гэта значыць... Блін, ну, адзінае, што ў мяне Stream Deck. Stream Deck у мяне ёсць. Steam Deck у мяне няма, і таму я не магу сказаць не магу пратэставаць нават. Ось. Добра. Гэта ёсць. Яно павінна быць у гульні. Мы правяраем вось тут. Тут не патрэбна захаванне, але я націснуў на ўсялякі кнопачку. Зараз Shift ва ўсёй гульне павінен раптоўна стаць маленечкім прям паўсюль. Мы правяраем тое, што застанецца вялікім. Гэта наша асноўная зараз задача. Мы праверым, ці паўсюль зменшылася. Калі паўсюль зменшылася, то я магу... Божухна, як жа гэта будзе цудоўна. Я буду кантраляваць поўнасцю. Адзінае, што ангельская там аўтаматычна... Не, яно павінна, па ідэі, па логіцы, яно павінна выкарыстоўваць тое, што... Вось гэта, дарэчы, надпіс, ён хрен ведае, дзе ў гульні. Я яшчэ пакуль не знайшоў яго нідзе. Гэта не змянілася па памерах. То бок гэта не кіруецца адсюль. Так. Дзесьці яшчэ для гэтага кантролю ёсць. Ну, гэта не абавязкова, але проста ведаць, што я магу кантраляваць, што я не магу кантраляваць, так? Бачыце, якая прыгажосць, так? Налады, гэта не змяняецца. Налады, добра. Тут контроля шрифтоў. Тут і не бачна, каб нам патрэбна было, выглядае добра, так? Загрузіць. Тут гэты памер не змяняецца. Памер гэтай кнопкі таксама не кантралюецца. Добра. Новая гульня. Тут таксама няма ніякага контроля. То бок мы не змяняем такім чынам. Добра. Тут таксама не кантралюецца. Ну, я думаў, што значна больш мы будзем кантраляваць. Справа таксама нічога абсалютна быццам бы не змянілася. Ну, гэта дрэнна, таму што я спадзяваўся, што я больш кантролю буду мець. Так, вось гэта ўсё на месца. У нас, дарэчы, была паламана вось тут вось надпіс рух. Там была мат, і з-за таго, што маторыка яна была проста шырэй, то мы замянілі на рухаў. Мы даўно замянілі на рухавасць, проста я сёння рукі не дахадзілі гэта замяніць самастойна. Ось, калі ж да інтэрфейса дабраліся, тады выправілі. Так, жахлівая. Дарэчы, вось гэтая, яна ж, па-моему, выдатная. Добрая, сярэдняя, слабая, жахлівая. О, як жа прыемна, таму што яно было, вось гэта было аўтаматычнае.
І зараз яно, о, блін, яно улазить пригожа. О, кайфуй, тільки тут ось потрібно буде. Достасуй здольності. Допасуй, пардон, мне тут соненько трохи світить на лівій частці монітора. Ну, конечно, виглядає добре. Живий розум, наколькі ти кемлівий, узровень емоційного інтелекту, наколькі ти чудливий, твоя мускулатура, наколькі ти моцний, твої органи пачуття, наколькі ти спритний. Там трохи залазить, але гэта з таго, што там отступ нейкі ўніз ёсць даволі дзіўны вось у гэтага элемента. Тэарэтычна яго можна прыпадняць, але я гэтага зморачвацца не буду. Я думаю, не такая вялікая памылка, што вось тут вось у гэтай менюшцы яно трошки заходзіць. Але гэта прыкладна самой гульні, яна там дызайнілі тыпу спецыяльна, каб нічога роўнага не было, спецыяльна прадуманая кожная як бы хрень. Спецыяльна, каб яны не роўненькія ўсе былі і трошки такім. Вы не заўважаеце гэтых момантаў, але яны ствараюць адчування у гульні. Гэта вельмі таксама крутая і важная дэталь, круты. Так, мы тут. Тут у нас таксама нічога не змянілася. Далей, інтэрфейс. Тут таксама... Чаму? То бок яно там толькі ў галоўным меню я пракантраляваў. Это дрэнна. Это дрэнна. Я спадзяваўся, што я змагу больш кантраляваць простую штуку. Можа быць, з-за таго, што яно толькі 3 гэтыя... Блін, а што ён тады выкарыстоўвае? Там просто назвы такія. Самарскае масло. Так, добра, люстра... Тут нічога не змянілася. Ну, гэта лухта нейкая. Справа не змянілася. Яно ж там ёсць. Зараз чытаем яшчэ раз. Чаму я толькі галоўнае меню тады я просто тады атрымліваецца гэта бессэнсоўная хрень, і кожны элемент прыйдзецца самастойна рукамі выпраўляць, і гэта жэсць, я тады вам скажу. Просто жэсць. Навошта тады для розных моў там яны кантралявалі? Альбо гэта просто артефакт, які застаўся. Так, тады выходзім з гульні, таму што я ўвогуле нічога не бачу змен. Давайте яшчэ тады. Я зараз яшчэ буду працягваць. Я спадзяюся, што я магу кантраляваць гэтую штуку ўсё ж такі, і ў мяне ёсць магчымасці. Так, лезем назад. Таму што тады праверка... Дарэчы, праверку... Блін, праверку не праверыў. Праверку не праверыў. Зараз да праверкі вернемся, і яшчэ раз я ўпэўнюся, што яна крывая. Калі я хоць штосьці там выправіў на праверцы, то гэта ўжо цуд. А дзе зялёны шкек? Які зялёны шкек? Лезем. Ты пра гобліна. З-за таго, што не паспяваецца ўсё рабіць у час па-за працай і стрымамі, то мы сёння сядзім робім тое, што прям варта зрабіць да выхаду новай версіі Discorism, ну, якую мы робім. І просто я не ведаю, калі я зараз гэта не буду рабіць, то я не ведаю, калі я гэта буду рабіць. Ось. Таму зараз сяджу, клупаю пераклад. І у нас праблема ёсць з памерамі шрыфтоў. Вось. Не, гэта не праблема, гэта я ўжо тэстую просто. А вось праблема у... Зараз мы яе пабачым. Таму што яна якраз такі не змянілася. Так, тут поўнасцю разнесена ўсё. Просто ўшчэнт. Добра. Тады паспрабуем, давайте. Я ўсё яшчэ пакідаю надзею на гэтыя файлікі. Так. Мне патрэбныя. Зноў лезем у гэты же файлік. У рэсурсы. Альбо... Дакладна я упэўнены, што гэта той файлік. Я сабе адзначыў Resources Assets. Просто я памятаю, што гэтая же штука была ў іншым месцы. Так. Цінк. Дзе яно? Resources... Так, Resources Assets. Ёсць. Далей зноў фільтруем. Всё, акрамя Mono Behavior. У нас нічога больш не цікавіць. Где там, блин, давайте по имени. Давайте тады. Давайте English тады. Давайте паўсюль, дзе English, я таксама заменю. Хаця, блин, я просто не ведаю, по якому прынцыпу ён так робіць. Адкуль ён бярэ. Давайте прям усе мовы. Вось так я лясну. Я, карацей, усе мовы абсалютна лясну на 10.
каб упэўніцца. Ну, у прынцыпе, я не думаю, што эспаньол... Да, добра, я думаю, што эспаньол і інгліш будзе дастаткова, таму што калі гэта не падкажа, можа ён дэфолціць у ангельскі просто. Таму што тут дапамога па мове, так, это не тое, это можна не кранаць. Дапамога па мове, там інтэрфейсныя розныя, тут усё указана. Памеры элемента, лейблачкі розныя. Тут да халеры. І дзіўна, што яно тады не прымяняецца, таму што калі гэта так, то нічога з гэтага не ўплывае. Ось, але калі ўплывае, зараз хаця бы ангельскае, можа быць, яно рэальна дэфолціць у кожным блачку, яно дэфолціць у ангельскую, калі не знаходзіць нічога. Вось час гадзіны, то бок справа знізу, вось гэты памеры, таксама яны тут указаныя. Што за хрень, чаму яно тады не змяняецца, ні халеры? Вельмі дзіўна. Ангельскі і ангельскі? Вось гэта дзіўна. Выбар архетыпа. Ну, вось тут назвы архетыпа. Вось гэта ўсё. Чаму яно як крывата такая? Вот, добра, я реально думаю, што яно просто дэфолціць у ангельскі. Это адзінае, што мне можа патлумачыць. І ў іншых мовах, калі не зменена, то гэта просто таму, што яны не халера сабе. 159 памераў гэтага самага разагнаны. Что там такое? Англійская, ангельская. Ну, я кажу, як трапіць. Типу, правильно англійская казаць, але я кажу, як просто вось зараз лясну і так і кажу. Так, это на десяткі ўсё заменім. І гэта таксама на десяткі. І гэта на десяткі. Інвентар таксама. Тайтлы гэтага інвентара. Хрэнейкая. Прям не можа быць. То бок, тое, што экіпіравана памеры гэта. Калі яно зараз не зменіць, гэта такая жесть будзе. Так, 2610 памер шрифта. Вось уявіць сабе. Так. Эфекты прадмету. Блин, реально, калі яно зараз не зменіцца, я просто чмурэю. Адзінае, што зменяць незручна. Уже аўтазамена ёсць. У прынцыпе, я магу фон сайз. Это... не, пошукам ён же не знойдзе нормально. Блин. Я просто не жадаю гэта распакоўваць, потым ісці ў нейкі рэдактары і ў рэдактары яшчэ рабіць, таму што гэта будзе плюс-мінус тое ж самае. Тое, што я зараз раблю. Па часе я не шмат выйграю. Хаця, калі я буду масава гэта ўсё тэставаць, то тады можа варта сабе хоць якую штуку, можа скрыптик які зрабіць, які будзе гэта рабіць. Ну, паглядзім, давайте зараз пакуль... Так, кабінет думак. Кабінет... Куфр роздуму ён перакладаецца. Кабінет of thoughts. Я таксама кажу, як атрымаецца. Просто ты здзівіўся, што 2 разы English вось я і пражартавала, што адзін English гэта англійская, другі ангельская. Зразумеў. Ну, просто я магу сказаць і так, і так. Я не вельмі... Часцей я, па-моему, кажу ангельская. Мне ангельская, расейская, ну, не нямецкая. Ну, неяк, ну, не ведаю, просто гукам, што ли, кладзецца лепей. Але гэта, як бы... Просто я. Не слухайце мяне. На тэксце правильно пісаць англійская. Англійская, вось, ну, напрыклад, я час ад часу таксама іспанская і іспанская, ну, кажу. Не абавязкова ў мяне няма нейкай прям суперсістэмы, хаця правильно, ну, правильно іспанская, типу, зараз па бягучым правапісу. Так. Як бы ведаць, як правильно і рабіць дзве розныя рэчы. Без у размове ў простай мове, калі ты просто трындзіш на стрыме, і калі ў цябе мозг поўнасцю сканцэнтраваны на тым, каб ляснуць вось туды ўсё. Блин, які ён доўгі, гэта толькі адзін файлік, каб вы разумелі. Але мне патрэбна дасканала прям зрабіць усё і пераканацца. Просто гэта вельмі важная штука. Калі зараз вызначыцца, што гэтая штука ні халеры не кантралюе, акрамя галоўнага меню, гэта жесть чат. Это вельмі дрэнна. Таму што мне прыйдзецца працаваць з усімі гэтымі штукамі, шукаць у блоках. Ну, гэта значыць, што яны памеры шрифтоў запіхалі ў блокі. То бок, вось блачок, там кнопачка нейкая ёсць.
І мне патрэбна знайсці гэтую кнопку ва ўсёй гульні, і гэта складана. Это прям складана, я вам скажу. Гэта можа займаць вельмі шмат часу. То, ну, такое. Headline паперы. Добра. Можна, канешне... О, можна зрабіць сабе хітрыкі. Там font size per language, так? І тут ёсць min font size і max font size. Я, можа быць, магу запихнуць на ўсё. Ну, зараз паглядзім. Калі гэта рэальна, калі гэта штука уплывае, то я залатую жылу сабе просто знайшоў. І гэта чмурэнна. Гэта значыць, што я магу кантраляваць просто па ўсёй гульні гэтыя шрифты. Калі не, то, блин, гэта такі правал. Это адкідывае вельмі далёка мяне. Вельмі непрыемна. Зараз мы яшчэ ляснем і тут. Так, тут таксама памеры ўсе маленькія будуць. Гуляемся са шрифтамі і прайграем зараз, карацей, чат. Вложская ці влогская? Італьянская. Ну, для мяне вельмі дзіўна польская вохі. І, ну, я нават не ведаю, як воскі язык. Як так будзе, правильно? Это прям для мяне шок быў культурны, калі я даведаўся. Ну, калі не ведалі, я думаю, это ўжо такая штука. Мне падаецца, шмат хто ведае. Просто, але калі вы не ведалі, на польскай Італія будзе вохі. Убачаюся. Мой польскі is bad. А ну хіба не англійская ў наркамоўцы і ангельская ў Трашкевіцы? Слухай, я ўжо абсалютна заблытаўся. Мне падаецца, гэта настолькі... Мне лепей... Мне напружвае гэтая хрень. Типу, блин, вось так вось правильно. Дарэчы, ну, для мяне Тарашкевіца ўсё, як бы, мне падабаецца, як словы пішуцца некаторыя. Типу, яны падкрэсліваюць, як яно вымаўляецца. Лепей падкрэсліваюць, як яно вымаўляецца. Але тое, што Тарашкевіца адказвае за тое, як пісаць пэўныя словы, і гэта не граматычныя правілы. Яна выходзіць неяк за межы Тарашкевіца часу ад правіл граматыкі просто звычайным, типу напісання словаў, а перадачы гукаў, вы разумееце? Яны прывязваюцца да тэрмінаў, вось такое. Вось гэта, мне падаецца, у Тарашкевіцы трошки дзіўна. Яно так, граматыка не за гэта адказвае. Граматыка адказвае толькі за напісанне, а не за тое, як фармаваць слова. Вось гэта трошки такое. Нам патрэбна, типу... І там, блин, людзі яшчэ тлумачаць там розніцу. Я, карацей, слухайце, я в гэта лезть нават не жадаю, тому што для мяне гэта настолькі такая нейкая вазня бессэнсоўная. Так. Так. Божукна будзе. Гэта яшчэ будзе другі файлік. Мы, калі што, праз 5 хвілінак, можа, перапынак зробім, я паснедаю. Энергіі паднабяруся. І хацелася б зараз праверыць, канешне, гэтую менюшку, але ежа прям перада мной стаіць, яна пахне. І немагчыма. Прям выпрабаванне, я слінай захачуся. Напрыклад, вось ангельская, англійская. Гэта не зона граматыкі, не тое, за што адказваць павінна граматыка. Гэта правілы, ну, гэта па тыпу... Па ідэе, у цябе павінна быць две сістэмы. То бок, у цябе ёсць, ну, правіла правапіс. Як перадаюцца... Граматыка павінна адказваць толькі на пытанні, як перадаць гук на ліст, а не замяняць гукі. Ангельская і англійская не гучаць аднолькава. Гэта дзве розныя штукі. Граматыка павінна толькі адказваць на пытанне, як перадаць гук, які мы вымаўляем, перадаць на ліст. Вось і ўсё, што яна павінна рабіць. І гэта дзіўна.
Ну, типу, мне. Ну і калі спрэчкі ідуць, кожны раз, калі пачынаюцца спрэчкі па типу паміж тым, як правільна, я такі, блин, ні адна і ні дзве мовы маюць такое, што на одно слово можна напісаць 3-4 спосабамі. І ўсе правільныя. Вось. Гэта не тое, каб нейкая унікальная штука. Чаму мы павінны неяк біцца за нейкую праўду, якая не настолькі, ну не ведаю, может быть, я просто не адчуваю важнасці вось этой праўды, там прям каб правільна вельмі было. Я может быть, просто не разумею гэтага канкрэтна ў аснове сваёй рэчку. Потому что не ведаю, просто больше расслабленно до гэтага ставлюся. То бок, ну, у перакладе-то, конечно, мы на слоўнікі арыентуемся, на правапісы, на кнігі, так? Просто таму, што над нас гэтага будуць патрабаваць, мы разумеем гэта. Вось, і прыдумваць сваё ад сябе, нашая мэта перакласці і перадаць. Вось, але, ну, той жа момант, гэта калі ўжо такое, типу, на бытавым узроўні размаўляць, то, што я кажу зараз, я пра бытавы ўзровень кажу, то гэта настолькі ўсё не прынцыпова. Так. Добра. Medium у нас зроблена. Застався тільки large файлик. 25 стрімов стрік. Віншую. Декангельське запозичення, паланізм, калі я не помиляюся, який замацувався калісті. Так, ось, але ти, ну, гаворка, типу, у Наркамон це англійська і у Трашкевіці ангельська. Гэта дзіўна. Гэта сама канструкцыя, гэта, каб вы разумелі, што мяне тут, ну, напружвае, гэта тое, што ўвогуле такая размова вядзецца, што слова пішацца, не просто пішацца по-рознаму, яно вымаўляецца по-рознаму ў двух правапісах. Правапіс не павінен казаць табе, як табе казаць. Гэта не гэта просто не зона адказнасці ўвогуле гэтага самага. Просто я такое часто чую, ну, вось гэтую канструкцыю, што тыпу, у Трашкевіцы вось так, кажуць, вось так. А Трашкевіца і Наркамаўка без розніцы, гэта, калі гэта правапіс, то ён пра тое, як правільна пісаць словы, якія мы вымаўляем, а словы мы можам прыдумваць і рабіць, якія пажадаем. Это не, гэта ўсяго-то інструмент, каб перадаць на пісьмо, на пісьме, каб чытаць можна было прачытаць тое, што ты сказаў. Ты мог прыдумаць новае слово, і калі чалавек яго чытае і не можа вымавіць, скажем так, то гэта праблема, як бы. То бок просто перадача гукаў на ліст. Вось сэнс правапіса. Бойка двух запазычанняў. Ну так-то так. Слово-то ў любым выпадку не нашае. Ну, таму што English не нашае слово. Тут пытанне ўжо хутчэй часу і таго, як людзі прызвычаіліся просто да яго. Блин, зараз мне падаецца реально весь... Калі зараз увесь інтэрфейс не зменіцца на прям мікроінтэрфейс, то божухна. Я спадзяюся, хаця б палова яго паляціць уніз. Таму што калі яно змяніла толькі галоўнае меню, вось гэта мяне напужала зараз чат. Так. Я зараз спецыяльна, каб сабе апетыт не збіць, я карацей возьму, калі файлік гэты адрэдагую, так, мы перапынак адразу запусцім. Пойдзем у галоўнае меню, ну я просто запашу вам гульню, няхай яна круціцца на фоне. Вось, і буду снедаць. Бо я, калі палезем далей і вызначыцца, што гэта не спрацавала, то мне будзе вельмі шкада. Гэта нас вельмі назад адкіне. Гэта пофіг тое, што зараз я файл рэдагую доўга, гэта хрень. Таму што мы можам апынуцца ў сітуацыі, калі гэта будзе просто прям нам прыйдзецца ўсе асеты калупаць. І вельмі мэтанакіравана мы будзем зараз шукаць тады менюшку, дзе патрэбна, ну, праверкі ўсе ідуць, таму што яна самая зламаная зараз. Я з такой менюшкай я не жадаю нават адпраўляць версію новую. Яна ўжо ў бэце ёсць, то бок тое, што зараз на Nexus Mod, гэта бета.
І вось у гэтай бэце якраз таки такая памылка, якую я не заўважыў, калі я закідваў. Калі б я заўважыў, я, можа быць, нават не закідваў, перадумаў бы закідваць бэту. Альбо сядзеў бы вельмі тэрмінова бы выпраўляў, то бок для бэты выпускаў бы яшчэ одну версію. Ну, просто паляпшаў бы бэту, выключна на гэтым сканцэнтраваўся. Таму што я думаў, шчыра, у нас, тыпу, файная бэтка. Такая прям як амаль як версія поўная. А тут вызначылася праз 2 месяца, што не. Просто таму, што ў галаву не прыйшло праверыць тую менюшку. Ось. Такая хрень. Ну, амаль мы файлик зрабілі, я бачу, што закидали. Так, я згоден, але, напрыклад, калі май травень, таксама ні халеры не правапіс. Тое, што нехта зверху вырашыў, што ён мае права змяняць мову, як яму падабаецца, лухта, і з гэтай лухтой аднойчы давядзецца нешта рабіць. Зноў жа, так. Ну, я лічу, што адзіны правільны спосаб гэта, па сутнасці, слоўнікі павінны фіксаваць, што зараз у мове карыстаецца, што папулярна, то бок слоўнік фіксуючы, так? Правапіс павінна адказваць тое, як правільна перадаваць гукі на ліст, і ўсё. Калі ў мове з'яўляецца новы гук і пачынае развівацца, становіцца дастаткова папулярным, просто папулярным, гэты гук патрэбна неяк адлюстроўваць, трэба змяняць правапіс. Калі ён нармальна не перадаецца на ліст. Збольшага гэтыя гукі ўжо ўсе ёсць, напрыклад, F мігравал да нас, які зусім не наш як бы гук, так? І ўвогуле ў нашым рэгіёне ён не карыстаўся. Але ён замацаваўся і нармальна, і жыве, і літара ёсць спецыяльная пад гэта. Ну, вось, так што гэта ўсё, тыпу, альбо як запісваць штосьці на лісце. Вось оно і так і вырашаецца. А словы зменяцца. Сёння адно папулярнае слово дадалося новае ў мову. Заўтра яно нават памрэ. Ну, тыпу, гэта такія штукі, якія не з'яўляюцца ні да чаго не прывязаныя нармальна. Просто да меркавання людзей, іх настрою, іх не ведаю, да шмат чаго. Да іх палітычных поглядаў, напрыклад, да іх густаў у ежы, да іх густаў у гульнях. Усё што заўгодна. Так, што я? Я запускаю. Давайте. Вітаю, сад-токер. Што правильно выкарыстоўваць планяр, струменьшчык ці стрымер. Мне падаецца, недастаткова выбарка статыстычная, каб сказаць, што правильно. Я бы ў слоўніку C3 занёс. Плынь, струмень ці стрым. Ну, я лічу, што гэта ў слоўніку павінны быць усе тры словы. Таму што гэта все тры словы я чуў. Яны выкарыстоўваюцца, у маім асяроддзі яны выкарыстоўваюцца прыкладна ўсе аднолькава часта. Ось і ўсё. Здаецца ж, дамовіліся, што струмень і планяр. А я кажу, вось праблема такая, што я карыстаю стрымер і стрым. Ну, тыпу, дамовіліся, так? Са мной не дамаўляліся. Так, я спецыяльна зараз не буду лезці ў іншыя менюшкі, таму што я баюсь там пабачыць, што я пабачу. Хутчэй за ўсё я там пабачу тое, што мне не спадабаецца. Вось, давайте зараз перапынак. Усё нормально, што менюшка маленькая. Мы зараз спецыяльна спрабуем зрабіць усю гульню маленькай, каб зразумець, ці можам мы кантраляваць шрыфты ўвогуле ці не. Але яна не змяншаецца, як мы хацелі бы. Добра, зараз перапынак. Пачакаць, што застанецца, а што адваліцца і застаўшыеся дадаць услоўнікі. Я згодны, просто гэты працэс можа заняць годы, ну, даволі доўгія. А услоўнікі я бы дадаваў усе тры, а потом са слоўнікаў просто прыбіраў. Ну, тыпу, як састарэлае. Реально. Тыпу, дадайце, потым сказаць, што састарэла. Добренька, мікрадыскалізм. Хутка буду і будзем працягваць далей калупацца са шрифтамі.
Так, вернулся. Протягиваем. Так, мне подается, что трек уже пошел кудись, музычка не туды. О, блин. У мяне хутчэй за ўсё гэты самы давно мы так ужо. А, не, один трек, усё нормально. Яшчэ можна жыць. Я просто ў гэты самую зону страйка улетаю. Давайте по новой трек. Выбачаюся. Не поспел микрофончик выключить. Ну что, зараз будем глядзець якось дрэнна. О, не, вы глядзіце, оно ўсё амаль усё глядзіце, оно ўсё зменшылася. Акрамя вось гэтай надпіса, гэтага надпісу. Тут яно засталося. Вось гэтая штука засталася. Кнопкі яны ўвогуле з'яўляюцца гэтымі самымі малюначкамі. Тут усё змянілася, акрамя надпісу выдаліць. Гэта таксама добра. Это значит, што мы можам гэта ўсё кантраляваць. Так, новая гульня. Гэта таксама ўсё кантралюецца. Ну вы паглядзіце, якая прыгажосць. І зверху злева абярэ архетып таксама змяніўся. Тут ні халер не змянілася. Вось жа, блин, вось самая праблемная, вось это дапасуе здольнасці, і яна вось якраз таки не змянілася. Вось жа хрень. Так, тут у нас нумаркі гэтыя змяніліся, цудоўна. Надпісы назваў таксама, абяры навык не змянілася, гэта праблема. Справа знізу логіка у нас усё гэта пазмененае, пазменшанае, цудоўненька. Так. Вось гэта зверху вылетаючая не змянілася. Добра. Ну, частка, карацей, кантроль у нас пэўны ёсць. Давайте загрузимся, проверку поглядим. Текст не змяніўся. І апісанне таксама. Блин, я так спадзяваўся, што ён там будзе. Добра, інтэрфейс тут. Назвы прадметаў. Гэта ўсё ёсць. Цудоўна. Вось гэта не змянілася. Апісанне прадметаў, бонусы прадмету таксама нікуды не ідуць. Так, тут описание предметов так само. Описание предметов зверху мы можем контролировать. Але вось гэтую хрень, якая маленькая, не можем. Проблема. Ну, скажем так, то, что нормально было, мы не можем выправить. Проблема. Ну, реальная проблема. То бок тое, што реально мае... Вось з чым у нас реально... О, справа зверху. Справа зверху. Добра, хотя бы я ведаю, што магу полностью вось гэтыя штуки выправіць памеры. Так. Добра. Заданні, апісанне заданняў. Гэта ўсё полностью кіруецца. То бок я магу полностью, у меня под полным контролем вось гэтая штука. Менюшки, кнопочки вось тут. Скончана вось гэта, яно не под моим контролем зараз знаходзіцца. Вось гэта занатавана, пятніца, вось гэта ўсё ёсць, падаецца, так? Куфар роздуму таксама полностью под нашим контролем. І да, акрамя вось гэтых подпісаў знізу под самімі. Добра, гэта будзе вельмі важна. Всё. Так, Arno One Ake. Угу. Добра. Што яшчэ праверыць такога бы? Тут усплывашкі розныя, гэтыя менюшкі, яны не кантралююцца адсюль, яны кантралююцца дзесьці яшчэ. Патрэбна з... У нас тэкст дыялогаў трошки великаваты. Блин, давайте я, может быть, яшчэ гарбаткі возьму себе. Текст диалога у нас великовато. Хотелось бы его изменить хотя бы на там пару пунктов, 1-2, потому что час от часу гэтая штука, и она не читается. И проблема вось гэтага. Вось гэта самая жесть, за якой патрэбна штосьці зрабіць. Прям тэрмінова. Як же когда што яно не у тых файліках ляжыць. Добра, тады будем зараз вось гэтую штуку колупаць. Яе прыйдзецца шукаць по ўсяму просто файлу. Ну, по ўсяму тэксту. Я буду придумывать зараз что-нибудь. Зараз будем займемся пошуками, карацей, даследаваннями.
Але гэта, на жаль, ніводныя нават прылады, якія Unity асеты распакоўваюць, яны тут рады не дадуць. Прыйдзецца рукамі, хутчэй за ўсё, і логікай карыстацца, проста прыдумваць. Гэта літаральна як, тыпу, як калупацца, шукаць золата. Ты сядзіш і просто калупаеш, пакуль не знойдзеш. Вось, літаральна, ніводны аўтаматычны пошук просто не дае рады. Але ў мяне ёсць пару такіх падказачак на гэта. Нарэшце, на ангельскай. Нават на ангельскай... Чаму яно на ангельскай зламалася? Чаму? Яно ж раней так не зламанае было. Што гэта за херня? Так, чат, мы зараз усталюем... Просто нават ангельская зламалася. Чаму ангельская зламалася? Мы нешта змянілі дзесьці... Так, зараз я знясу поўнасцю наш пераклад і усталюю старую версію. Альбо яны... Слухайце, а што калі распрацоўшчыкі, калі яны дадалі рэкламу сваёй гульні, яны шрифты трошки змянілі? Вось гэта срака будзе. Жесть просто тады. Ладно, так, давайте зараз мы Verify Repair, няхай он мне гульню поўнасцю верне у першародны стан. Мы зараз усталюем старую версію, якая гэтага самага. Якая 0.2.4 да беткі. І паглядзім, што ў ёй. Яна ж не можа. Пачакайце-ка, 0.2.4 не мае магчымасці. Альбо фік... там была 0.2.4.1, якая ўпраўляе. Вось, мы 0.2.4.1 усталюем і праверым яе. Тому што іншага тлумачэння ў мяне няма. Гэта хранейка. Так. Nexus Mods. Таб. Усё капслук. Пам, файлы. Вторая версия 0. Так, это старые 0.2.4.1. Ось она меня цікавить. Чому гульня? Ось, зараз вона пішла запамповуватися. Добре. Так, ты идешь у нас у папку з гульней. Або ти ще обновляєшся там. Подається, ще обновляється. Змяніць усе лічбовыя значэнні. Слухай, замяніць усе лічбовыя значэнні ва ўсёй гульні, па-першае, ніводны распакоўшчык мне такога не дазволіць. Ну, тэхнічна. Па-другое, там жа не знаходзяцца гэтыя самыя. Там жа большасць гэтых лічбовых значэнняў гэта айдішнікі, які рэсурс з якім рэсурсам звязаны. Я не магу просто так знайсці. І па слову фонд я нават шукаць не магу. Ну, то бок, пошук па фонту, па слову фонд просто немагчыма ў праекце. Таму што... я, дарэчы, я распакоўваў гульню. У меня была такая хрень. Зараз я, можа быць, туды і звярнуся. Там, можа быць, пашукаем. Ну, тыпу, усе ўзгадванні слова фонд просто па ўсім рэсурсам гульні. Сапраўды, прынамсі, у маёй версіі гульні гэтая праблема з Always Win, Always Lose з'явілася пасля апдейта з рэкламай. Слухайце, мы зараз... мне, можа быць, патрэбна было бы просто паглядзець, як яно выглядае ў арыгінале. Ну, типу, без... А чому яно ўсё яшчэ апдейтіць? Чому я не могу націснуць play? Зараз, может быть, всю гульню перестраивать будем. Добра. Я дам її проапдейтиться, а сам хутенько пойду за гарбаткой. Хутко буду.
Нешта я не разумею, чаму ў мяне ўсё яшчэ нельга плей націснуць. Перезагрузім GOG. Ён там яшчэ застаўся дзесьці. Запусцім яго поўнасцю. Нешта, карацей, я зараз крыху думаю, трэба паспрабаваць, можа быць, калі рэпэйра прыйдзецца яшчэ раз зрабіць, то мы просто запусцім гульню і паглядзім, як гульня выглядае. Тыпу, прям вось у арыгінале. Просто ёсць у мяне падазрэнне, што, ну, не можа жа быць такога, што распрацоўшчыкі накасячылі і зламалі сабе вось гэтую менюшку. Дзесь сабе там назмянялі, і то бок гэта паломка, якая ёсць, тыпу, паўсюль ва ўсіх, нават у арыгінале. Я сумняваюся у такім. Просто, ну, калі так просто адбудзецца, у нас... Мы ж просто каля гэтага таксама, мы толькі... Не, ну, у нас як бы ёсць звязаная змена. Мы пераназывалі штукі, так? Вось. Скануюцца ўстрываныя файлы. Ну ладно, няхай працуе. Чакаем. Ну яна тыпу апдэйціцца, карацей. Нешта доўгае, просто ніколі раней столькі не займала па часе. Update failed? Чаму? Update failed, disk access error occurred. Что? Доступ до диска зламаўся. То там же месца яшчэ да халеры. Я не ведаю, блин, що за хрень? Что значит диск access? Я зараз просто, может быть, полностью гульню перасталю. Чому мне? Я зразумеў, чаму. Мне гэтая хрень адчынена. Вось. Я зразумеў. Гэта asset manager, якім я распаковываю гульню. Наконт змяніць усе лічбовыя значэнні, далі іх просто каб прайсціся па ўсёй праблеме, то, в прынцыпе, гэта не вельмі магчыма. То бок, ну, я просто ламаю гульню. Мне патрэбна змяніць усе фонты, але фонты я знайсці не магу. Калі б я мог знайсці ўсе фонты, то я бы просто рукамі бы іх праверыў. Ось, зараз. Альбо просто паглядзеў, што там прыкладна ёсць каля яго, і знайшоў бы тое, што лагічна называецца, і ўсё. У мяне быў праект, я поўнасцю распаковваў усю, вось, Discorism Unpacked. Захаваць... той файлік. У меня там есть файлик, где я бота колупал. Ладно, хрен з ім, калі знікне, то знікне. Вось он, Unpacked. Каб спецыяльна, каб шукаць па ўсяму. Усе ўзроўні, усе ресурсы, усе shared assets, усё прям усё, што ёсць. Добра, шукаем фонд. І вось оно у small ёсць, мы гэта ведаем, і гэта мы змянялі. Так. Давайте у shared assets. Ну так, добра. Font size profile, view profiles. Гэта не тое. Ну, то бок вы бачыце, так? І вось оно усе сустрэчы, і іх там мільёны. Дарэчы, што гэта у нас? Яно яшчэ працягвае знаходзіць. Вы бачыце. Яно надоўга, карацей. Просто гэта ўсе асеты гульні. Прям усе распакаваныя ў адзін файлік. Ну, у адну папку. Это можа... Так, яно там яшчэ працягвае шукаць. Гэта карацей надоўга. Так, добра. Я пакуль на гэта робіць, у нас, па ідэе, абнавілася там, так? Я іду, і я запушчу проста як ёсць. Гэта, па ідэе, зараз версія без увогуле гэтага. Без перакладу. Па ідэе, павінна быць. Я пагляджу, бо калі гэта распрацоўшчыкі накасячылі, то, канешне, ну, вы не ачмурэлі, па-першае, па-другое, ну, прыйдзецца выпраўляць, альбо чакаць, пакуль яны выправіць. Таму што гэта лухта нейкая. Так, гэта, падаецца, арыгінальныя шрифты зараз ужо. Ці зробіць яны яшчэ адзін апдейт, калі ўжо іхняя гульня выйдзе, але каб ужо прыбраць рэкламу. Я думаю, што они ніколі не прыбяруць. Ім неяк патрэбна Zero Parades. Так, добра, гэта і гульня як ёсць. Гэта літаральна як ёсць, гэта без мода, абсалютна без пераклада. Лезем да яе. Не, тут усё нормально. Always loses, always wins, так? То бок гэта... Бачыце, наколькі ён менш, так? Ну, у арыгінале. Таму нам патрэбна наш шрифт змяніць, ён занадта вялікі. Ось, мне падаецца, ён, дарэчы, неяк быццам бы змяніўся, ён раней нейкі іншы быў.
У нас падобны шрыфт, але ў нас не той же самы. Мы не маглі выкарыстоўваць усе. Па-першае, мэта была у тым, каб мы нідзе да нас легальна немагчыма было дакалупацца, там мы выкарыстоўвалі бясплатныя шрыфты. Гэта першае, а яны не ўсе ідеальныя. Ну, вы бачыце, але яны не ўсе ідэальныя, мы просто шукалі максімальна падобныя. І плюс некаторыя шрыфтовы, якія там выкарыстоўвалі, у кароткага там не маюць. Вось. Просто. І шрифты там свае трошки месцамі. На дыске Elysium отправляется 100, дзякуй вялікі, Вячеславович. А потом яшчэ адзін, каб рэкламаваць нешта іншае. Я думаю, што шчыра Zaum закрыецца на Zero Parades. Тое, што я пабачыў у дэмцы, гэта, скажем так, для фанатаў дыска Elysium там занадта слабы тэкст. Просто слабы, як бы, штукі, якія там літаральна за дэмку. Я разумею, што дакапаўся да аднаго моманту, але там ёсць несмешны момант, і ён працягвае быць несмешным. І я разумею, што камусьці ён будзе смешным, просто што дыск Elysium прям, не ведаю, ён настолькі на некалькі крокаў наперадзе і настолькі глыбокі, што ты разумееш, што гэтыя людзі прям ачмуряць колькі часу прасядзелі над тэкстам. Zero Parades быццам бы не да канца адшліфаваная, ну, у сэнсе тэкста, просто тэкста. Вось, і гэта адчуваецца. Добра, карацей, глядзіце. Калі у арыгінале все нормально, то бок гэта праблема нашага мода. Я возьму, іду, давайте вернемся на версію 0.2.4.1. Калі праблема там, то, ну, мы ведаем, што праблема як бы заявілася ад нас, так, а не са змены інтэрфейса, так. І гэта адбылося, я хаця бы буду ведаць, што гэта, таму што адзінае, што на мой погляд магло зламаць вось так вось гульню, гэта нашыя змены ў інтэрфейсе, то бок просто надпісы змяніліся. І мы зараз зацэнім, як оно выглядае раней. Так, арганізацыю адмяніць, гэта ўсё ёсць. Дзе там ён нам кардзіўся? Замяніць 5 файлаў, так. Кампанію не адціснулі арыгінальных распрацоўшчыкаў? Так, так. Просто я аб тым, што Zaum закрыецца, тыпу, нават вось гэтая адціснутая кампанія, нават тое, што называецца Zaum'ом, яна закрыецца вось на гэтым моманце. І я не думаю, што... Я думаю, мне падабаецца тэма шпіёнаў, мне падабаецца ідэя Zero Parades, мне падабаецца візуальны стыль, ён трошкі пуставаты, на мой погляд, але гэта нармальна для шпіёнскага такога трылера. Я зацікаўлены быў дэмкай і пачаткам таго, што я бачыў. Але тэкст месцамі хочацца просто прям скіпаць. Прям скіпаць. Так, гэта ўжо з перакладам? Гэта з перакладам, добра. Гэта 0.2.4.1. Якая выпраўляе краш у гульні. Так, гэта з'явілася... Так, цікава. Гэта з'явілася, праблема з'явілася... Што калі? Зараз вернемся зноў на арыгінал. І я пагляджу ў гішпанскую. Я ў гішпанскую не глядзеў. Мне падаецца, яны зламалі гішпанскую нейкім чынам. Таму што я мяне тлумачэння няма. 0.2.4.1 не мела ніякіх зменаў са шрифтамі. Адзінае, што яна змяніла, гэта надпіс... А не, пачакайце-ка. Я запакоўваў іншы шрифт, падаецца. Яна каб злева знізу адолець. Па-мойму, была... У нас жа стрым нават быў. Альбо я рабіў гэта на стрыме ці не на стрыме? Выпраўлення. Просто калі я на стрыме прям рабіў, по-моему, на стрыме рабіў. Слухайце, можа варта паглядзець, што я рабіў там. Таму што мне падрабязных я там спяшаўся, і я падрабязных нейкіх сабе нотатак не пакідаў, што я рабіў. Так, давайте спачатку. Мы адкатваем зараз зноў да гульні як ёсць, паглядзім у гішпанскую, калі гішпанская нормальная, гішпанская, іспанская, неважна. Вось, калі іспанская нормальна, то гэта выключна моя праблема. Я зрабіў гэта не у гэтым самым, не са змены. Я нейкім чынам паўплываў на гэтую штуку праз тое, што я зрабіў на фіксе. І гэта цікава. Трэба пераглядзець свой... Калі гэта было на стрыметрам, зараз хуценька стрым яшчэ пераглядзім. Цікава будзе, карацей, будзем глядзець, як гэта, рэакцыя, карацей, на свой жа стрым будзе ў нас. Давай, гуля. Обновляйся. Ёсць, яна вярнулася ў першародны стан без мода. Дарэчы, Тірт, я табе ключик яшчэ не скінуў, я як толькі дык адразу сёння можа закінуў.
Запіс ёсць? Павінен быць, я запіс усяго пакідаю. Ён уже давно быў. Ну, я закидываю ўсё на YouTube. Прям усе стрымы ідуць на YouTube. На YouTube самая поўная калекцыя стрымоў, там можа не хапае аднаго-двух, і гэта самы пачатковы на пераклад, таму што я лічыў, што гэта не цікава. Я думаў, што на такія стрымы ніхто хадзіць не будзе, ніхто іх потом пераглядаць не будзе. Я скажу шчыра, гэта прям насамрэч даволі праглядаемыя стрымы. Ну, у запісах у архіве. Ось. Так, добра, мы гэта зрабілі. І мы правяраем іспанскую зараз. Лезем канкрэтна гэту праверку і глядзім на іспанскай. Уявіце сабе, калі яны уявіце сабе, калі яны зламалі насамрэч сваім вось гэтым рэкламай іспанскую. Хаця я думаю, я, па-мойму, там шрифты перапакоўваў. Я, па-мойму, перапакоўваў нейкі шрифт, які гэта адрамантаваў, але можа быць у чым? Як так атрымалася? Чаму я такі здаравенны стаў? Зараз, ну трэба іспанскую глядзець, каб упэўніцца. Але ён на ангельскую, не, гэта дакладна мы зламалі. Гэта мы дакладна зламалі, зараз яшчэ раз пераправерка. Я зараз разумею, што не, тут нема ніякага варыянта, што гэта арыгінальна памылка. Так, бачце. Яно нормально, always loses, always wins. Вось, у арыгінале ўсё нормально, так. Блин, які яны больш мелкі шрифт, агулам просто больш мелкі шрифт. Просто гэта, ну, ведаеце, карацей, сам шрифт можа па сабе мець розныя памеры. Так, добра, гэта я зламаў, ідзем тады глядзець, што я ламаў. Так. YouTube. Так, шукаем. Не тое. Не то YouTube. Так. Блин, карацей. Так зраблю. Альбо што ў мяне там ёсць. Дзіўны YouTube, дарэчы, выдала, не тое. Нешта. Так. Не, зноў жа будзе, што за хрень. Так. Боже, я гэтым... Так, зараз пачакаць чат. Момант. Зараз аккаунтамі тут пакруціць. Нешта хрэннейкае. Там прям не стары аккаунт, карацей. Нешта всплыў. Не ведаю з халеры. Так. Ёсць. Пам-пам-пам-пам-пам. Я вам нічога не паказваецца, ўсё нормально. Ёсць. Зараз тут знайсці сярод іх толькі. Сярод плейлістаў вяртаю назад экран. Пум-пум-пум-пум. 10 тут было. А можна пошук канкрэтна па ім? Блин, мне падаецца, не атрымаецца так. Диско Elysium. Пераклад. Павінна быць спецыяльны плейліст асабіста з перакладам 8. Пачакайце, геймплей. Стую. Чакайце, гэта чаму яно ў плейлісце пераклада? Гэта я ўжо з перакладам просто гуляў. Зразумеў. Так, не, гэта не тое. Гэта не працэс перакладу, гэта не тое. Так. Зноў Disco Elysium. Раз, два. І вось оно, пераклад. Пераклад і ўпраўленне. Вось оно. Пасля абнаўлення пераклада вось оно. Вось оно то, што мы маем. Давайте зараз Што я рабіў? Які шрифт я замяняў? Добралайт? Перапакоўваў. Альбо што? Чаму я перапакоўваў? Як я вызначыў гэта? Як я вызначыў праблемку? Я ж нават не ўсе шрифты перапакаваў. Альбо я ўсе перапакаваў. Просто можа я шрифт пераблытаў. Можа быць, пры запакоўцы я пераблытаў шрифт, і адсюль такая праблема. Альбо. Добра, медіум. Так, што я ў выніку? По выглядзе, што я тут зрабіў. Так, это у нас я просто рассказываў. Мотаем далей. Это тест уже пайшоў, так. Дзіўны эфект у мяне там атрымаўся. Поўнасцю перапакоўка шрифтоў. Слухайце, мне падаецца, просто ў пэўны момант тут закралася памылка запакоўкі шрифтоў.
Калі я гэта рабіў, я дзесьці неуважліва гэта зрабіў, альбо выставіў неправільныя значэнні. Ёсць такая верагоднасць. Альбо у самім атласе шрифтоў падлумачыў, што стандартны памер павінен быць больш, чым ён павінен быць дэфолтны. І ён дэфолтны там і забраў. Ёсць такая верагоднасць. Блин, каб гэта упэўніцца, мне патрэбна перапакаваць усе шрифты па новай. Это пару гадзін, 2-3 гадзіны на перапакоўку ўсіх шрифтоў. Я тут увесь стрым, па сутнасці, я толькі іграм займаўся. А ці не калупаўся ў канцы, дзесьці хрень нейку не зрабіў, тыпу залез і памяняў гэта самае. Я гэта ўжо выкладываю сам мод по новой. Так было яшчэ да такого стрима, который быў пасля апдейта. Ён раней з'явілася? Просто калі апдейт з'явіўся, ён зламаў, я не магу зараз праверыць, справа ў тым, што я не магу ніяк праверыць да таго апдейта. Усе версіі да апдейта да 0.2.4.1 непрацоўныя ўжо. Яны ўпалі. Таму што яны не працуюць просто. Іх немагчыма запусціць на новай версіі. Мне патрэбна вярнуцца ў папярэднюю версію гульні і з папярэдняй версіі гульні правяраць. А ў мяне такой магчымасці неяк пакуль у галаву нават не прыходзіць, як гэта зрабіць, калі я збіраюся. Што калі я пераблытаў? Давайте... Так, у нас шрифты былі. Зноў жа зараз я магію сваю зраблю. Палезу зараз шрифты, знайду, дзе у нас там. Дзе там шрифты? Дзе яны? Зараз я просто спецыяльна, таму што мала ли. Я тут па ўсіх скрынках сваіх шукаю. Шрифты. Шрифты. Не тое. Блін, дзе я іх запіхнуў? Зараз я, пакуль я шукаю іх. Мне нават ніякай замены невялічкай нейкай няма вам паказаць. Так. Вось шрифты дыскалізм. Зараз я залезу у... Які гэта можа быць? Merryweather? Можа быць... Што у меня есть подозрение невялічкае, што можа быць просто один шрифт быў запакаваны не ў той шрифт. І ўсё, і тут яно паламалася. Можна пасычыць гульню на торрентах. Яно, то бок, можна, просто праблема гэта не вырашае. Разумееце? То бок, глобальна ў гэтым ёсць адзіная праблема. Гэта бессэнсоўна. Глобальна гэта маю праблему не вырашае. Вось чым штука. Мне патрэбна ў любым выпадку гэта як бы я ведаю, што праблема ў шрифтах хутчэй за ўсё, так? Нават калі я пагляджу старую версію, што мне гэта дасць, так? Я даведаюся, што напрыклад, новая інфармацыя, што 0.2.4.0, ну просто 0.2.4, яна тыпу працуе нармальна на старой версіі. Гэта я і так ведаю. Калі яна там не працуе нармальна, то незразумела, чаму яна, ну, тыпу, у які момант можна так ісці па версіях вельмі далёка. Мне патрэбна фікс, а не... Ну, ведаючы, у чым праблема, гэта можа вырашыць яе, але праслядзіць гэта будзе вельмі доўга, нудна і бессэнсоўна. То бок, адзіны варыянт, які мне зараз прыходзіць, гэта паспрабаваць часткова, можа быць, запакаваць шрифты. То бок узяць арыгінал і запакаваць шрифты, якія ў нас ёсць зараз, вось як яны ёсць, па крыху дадаваць іх, пакуль я не знайду той шрифт, які ламае. Вось гэта я магу. І гэта робіцца даволі хутка, таму што шрифты ўжо падрыхтаваныя, так? То бок я поўнасцю перапакоўка займае шмат часу, але гатовы шрифт, калі ён ужо гатовы, ён у гульню запіхваецца вельмі хутка. Таму мы можам што зараз зрабіць? Я магу ўзяць гульню рэсетнуць на дэфолт, так? Яна ж на ангельскай таксама зламаная, правильно?
Зараз зазірнем. І калі яна нават на ангельскай зламаная, то я магу паглядзець, у які момант гэта менюшка ламаецца. То бок пакрысе дадаваць нашыя шрифты замест тых шрифтоў, якія ёсць. І калі я знайду, які шрифт канкрэтна ламае, то тады я магу пашукаць альбо падрыхтаваць, ну, тыпу нешта пазамяняць у гэтым шрифте, каб зразумець, што канкрэтна ў ім ламае. Калі выйшла абнова, нешта ў перакладзе зламалася. Обнова вышла так, паломка заявілася, але паломка заявілася там толькі рэкламка, і яны абнаўленне зрабілі гэтага самага. А вось эта рэкламка злева знізу, за яе па сутнасці ламалася, таму што яны палезлі, яны таксама шрифты нешта клупалі там. Ну вось, карацей. Глядзім, так, вось оно так выглядае, ўсё добра. Ну, тыпу, ўсё на месцы. Мы зараз пойдзем вось гэты шрифт, мы пойдзем па крысе шрифты, мне падаецца, ён нагадвае, які ён нагадвае са шрифтоў, дзе яны там, вось яны. Ён нагадвае мне, насамрэч, вось гэты Semi Bold, альбо вось гэты Rounded Medium. Малаверагодна, гэта яшчэ з невялічкай верагоднасцю можа быць X2 Bold, які добра Bold у арыгінале. Так. Ну, мой першы кандыдат гэта будзе насамрэч. Давайте добра medium, добра light. Блін, а я перапаковываю усе шрифты на стрыме, альбо. Ну не мог я усе. Я не мог усе перапакаваць. Добра бук я перапаковываў. Давайте паслухаем мяне. Боже, як ціха. Я ні галеры не чую. Боже, это мне падаецца яшчэ тады, калі ў мяне чамусьці зламалася, ну, тыпу, вінда пачала перасоўваць гэты самы, і я гэта зразумеў толькі праз, некалькі месяцаў, што ў мяне неправільна гэта працуе. Так, вось. Ну, ціха ж, капец. Менш ледь чуйна. Бесіць. Выйшлі. Яшчэ раз тут захаваліся. І зараз паглядзім. Калі інтэлект выправіўся, то у нас, по сутнасці... Это інтэлект, я... Такога не адбываецца. Гульня запусцілася, так? Але я шмат чаго рабіў. Я шмат шрифтоў калупаў. Не, мы так не вызначым. Я некалькі шрифтоў калупаў, і калі б там адзін быў бы, то гэта было б проста. Вітаю, Багема. Калі взять верхнюю версію гульні пасля апдейта і апошнюю версію перакладу да апдейта, то гэтая праблема мусіць быць. Нельга ўзяць апошнюю версію перакладу да апдейта, таму што да апдейта ён якраз такі, для чаго зрабілася 0.2.4.1, таму што гульня крашылася. Немагчыма было зайсці ў гульню. Вось, апдейт выпраўляў якраз такі праблему рэкламкі. А там была перапакоўка шрифтоў. І хутчэй за ўсё гэтая перапакоўка шрифтоў пераўтварыла вось эту менюшку прапановы, ну, то бок праверкі, пераўтварыла ў месіва. Вось гэтая перапакоўка яна і зламала, то бок 2 месяцы назад я яе зламаў. Ну, прыкладна, калі я там гэта рабіў. Дарэчы. Я закрыў ўжо. Не закрыў. Дата 18-12, то бок 3 месяцы назад я гэта зламаў, па сутнасці. Я нават не заўважыў гэта, я не ведаў пра гэта. Малайчыны якія, не датэсціў. Блин, ну праблема. Так, ладно. Добра, што мы робім? Мы бяром, пакідаем гульню. Пакідаем яе нахрен. Далей. Гук у мяне ўсё ёсць, усё на месца. Верну музычку. Што мы без музычкі сядзем? Таму што зараз нас чакае цікавая праца. Нас цікавая праца чакаем. Мы пойдзем па парадку. І мы будзем запіхваць у гульню усе шрифты, якія ў нас ёсць. Па чарзе, кожны раз запускаючы гульню, правяраючы, што ці зламалася ці не, і тут пераклад не абавязковы, мы можам толькі на ангельскай правяраць, таму што калі яно зламала на ангельскай, яно зламана паўсюль проста. Ідзем тады. Зараз гэта будзе нудна і мутарна. Так, памятаць бы толькі шрифты, яны прям фонд, па-мойму, запакаваныя. Где запаковал? Где у меня шрифты запаковал? Фонс? Ну так. English. Ну так, правильно, я же английские шрифты запаковываю. Блин, я уже давно так это редко роблю, что забываюсь, что покрыть. Фонс.
English. Так. Так, я ждаю эту память все разгрузить. Нам патрэбна. Поехали по парадку. Наши запакаваныя шрифты. Пойдем прям зверху. Давайте самых відавочных кандыдатаў пойдем адразу, каб не губляць час, тому што ёсць штукі, якія хутчэй верагодней, чым іншыя. Малаверагодна, што гэта Core Sans, але можа быць. Гэта хутчэй за ўсё. Думаю, Добрабук трэба паспрабаваць. Запаковваем Добрабук і глядзім яго. А я як у яе гуляў? Я не ведаю, як ты гуляў, таму што 0241 літаральна сэнс і вось гэтага стрыма, які там быў, у тым, што калі апдейт накаціць, то пераклад ламаецца. Ну, тыпу, пераклад абсолютна не спускаецца, ні гульня просто вылетае адразу. На ўсіх платформах, абсалютна. Мегапазерскі. Прям не. Ну, немагчыма старую версію пераклада накінуць на гэта самае на бягучую версію. Ну, можа быць, зараз можна, але тады гэта ламала прям на 100%. Так, Добрабук. Добрабук. Нам патрэбны, і мы яго зараз запакуем хутенька. Шукаем. Давайте некая депрессивная гэта Degeneracy песня. Называется Your Body Betrays Your Degeneracy. Так. Давайте Верлин Рекс. Ось, заўсёды пазітыўная мелодыя. Супер падабаецца. Так, Добрабук. Вось он наш. Так. А чаму? Яны больш файлаў, што ли, накідалі ўжо, не? Hidden text, dyslexic, hidden text. Ага, Atlas Material, SDF. Давайте Добрабук. Ну, гэта, па сутнасці, яны павінны быць. Так, ну добра. Яго? Лагіны. А не. Import dump. Ідзем у наш пераклады. Font assets, output. Гэта не тое. Input. Не? Не, гэта ўжо мой. Это output. Тое, што ўжо працавана. І... Ага, Добрабук там. Нейка цікавая штука тут адбылася. Там у Shared Assets я запаковывал. По-моему, Добрабук был запакованы и туды, и туды. Давайте вось гэта заменим спачатку. Вось яго. Оп. И Atlas нам патрэбны. Plugins. Edit Texture. Загрузить нашу текстурку. А куда я Атласы поскидывал? Fonts? Не. Fonts Input. Вось яны Атласы. Нас цікавіць... мне патрэбна арыентавацца не на гэты. Мне патрэбна пайсці ў шрифты. Гэта мы зараз Добраболт робім, нам патрэбна Exa 2 болт. Альбо які? Я Добрабук? Які я запаковываю зараз? Так, блутаніна з назвамі. Добрабук я запаковываю. Так. Добрабук. M plus Rounded Medium нам патрэбна. M plus Rounded Medium. Ось ён. Ось яны Атласы. Захоўваем. Ок. Цяпер наново ўсё перакладаць. Не. Гэта выключна гэта самае. Тут як жа ж тэхнічны момант. Гэта выключна тэхнічная як праблема. Як бы ніхто асабіста не дапаможа, акрамя мяне можа. Астатнія такім не займаюцца. І толькі я займаюся гэтай хрэнью. Так, добра. Ёсць. Запускаем гульню, правяраем. Той стрим, на якім карысна было б мець дзесьці на экране чатку, потому что па сутнасці я сяджу просто калупаюся і буду калупацца яшчэ доўга. Ёсць. Глядзім. Калі яно заменена, то розніцы няма ніякай. Давайте ў галоўнае меню тады.
калі яно заменена, то яна вот вось яно заменена, хутчэй за ўсё, вось яно. Так. Adjustability, падаецца ўсё, не, яно як бы нармальна, так. Добра, гэта не ён, не добра бук. Добра бук выкрэсліваем. Давайте сабе неяк адзначаць зараз. Так, добра бук. Ёсць, мы праверылі. Добра лайт. Высокая верагоднасць, насамрэч. А, не, пачакайце-ка. Это на кнопачках, это не тое. Вось гэта робота лайт. Добра лайт можа быць. Але глядзячы на яго, яшчэ добра медіум можа быць ён. Давайте добра медіум паспрабуем запакаваць. Добра медіум. Атлас. Так, давайте адсартаваць. Добра медіум. Гэта... Дзе ён там? SDF. Вось ён. І Атлас. Атлас Inverting. Божухна. Гэта новае, мне падаецца, прям новае не пададавалі, мне падаецца. На Двінці Original Sin 2 правіцца 2500, дзякуй вялікі. Я яшчэ памятаю, што пісаў ужо ў чаце пра гэтую праблему. Можа, гэта было ўжо праз які тыдзень прасля апдейта, а калі я напісаў, што дапрайшоў гульню. У цябе, можа, гульня не абнавілася? Можа быць такое, што яна засталась праз старой версіі? Типу, ну, гэта адзінае тлумачэнне, якое ў мяне ёсць. Таму што, як толькі выйшла абнаўленне, я на наступны дзень зрабіў фікс. То бок, гэта літаральна адбылося амаль адразу. Ну, то бок, адно з адным. Літаральна, сярэдзіна дня вылятае гульня, і на наступны дзень я раблю ўжо фікс. Так, там розніца амаль нулевая. Так, па-па-па-па-пам, добра медіум і SDF. Мне патрэбна імпорт-дамп. Мне патрэбна output. А, не туды. Добра медіум ёсць. І Atlas. Плагіны, змяніць тэкстурку, ок, загрузіць. І гэта у нас Exa 7 Bolt. Я адзначу сюды. Ой, не то. Exa 2 7 Bolt. Ёсць, вось яго запакаваў. Можа быць, я пераблытаў, проста не тое запакаваў, таму што гэта магчыма. Пераблытаць з усіх гэтых назвах з-за таго, што тебе паралельна две назвы шрифтоў вельмі лёгка. На Knights of the Old Republic The Sith Lords адпраўляецца 1000. Дзякуй вялікі. Я думаю, што яшчэ зраблю вам пошук альбо нейкую яшчэ разумную штуку, якая будзе трохі, ну, калі розніца паміж назвамі гульні і тое, што там ёсць невялічкая, то каб яно выпраўляла мелкія хібы. Ну, напрыклад, там неправільна ўведзеныя нейкія літары на адну-дзве, калі прамахнуліся. Потому што зараз вось гэтая галасавалка, она вельмі жорсткая. Але я яе дзесьці потым зраблю, таму што зараз важней вось гэта. Так, ёсць. А то наша версія затрымалася занадта. Ёсць гэта... Яно ў гульні, правильно? Правильно. Не, неправильно. Не ў гульні. Ёсць. Вось зараз у гульні. Паехалі. Глядзім. Просто самое, ну, неабходнасці змяняць блок няма. Тут хутчэй за ўсё памылка ў шрифте. Я думаў, гэта інтэрфейс мы неяк пераназвалі, яно зламалася, але там відавочна, што нешта не так. Прям зусім не так. Не змянілася. Ну, гэта значыць не яно. Правильно же і на гэтым самым іспанскай таксама. Блин. Што мне нагадвае гэты шрифт? Ну добра, тады гэта будзе работа лайт. Добра лайт павінна быць яно, таму што больш, ну, я не ведаю нават. Калі не M+,
калі не гэтые, то астатнія Merryweather, яно далёка, яно з рознымі засечкамі. Гэта не яно. Гэта не дыслексік. Шрифты, дарэчы, я не ведаю зараз, што за жесть там увогуле Open Dyslexic адбываецца. Open Dyslexic з самага пачатку быў вельмі вялікім шрифтом. Прям здаравенным ён вельмі вылазіць. Ладно, добра, давайте работа. Добра лайт на работа лайт. Заменяем. Так. Пум-пум-пум. Работа лайт. Добра лайт. Добра, поехали. Зараз яго запакуем. Што мы зараз робім для тых, хто не ведае, што за халера адбываецца? Карацей, учора пасля тэста на новай версіі, то знойдзена было даволі шмат праблем у ёй. Так, задзёбаў. Было даволі шмат праблем у ёй знойдзена. І так выкладваць версію новую нельга проста не. Таму мы так не будзем рабіць, мы зробім нармальна, мы зробім... Так, а чаму я? Я прям поўнасцю закрыў. Разумею. Нельга так выкладваць, трэба выпраўляць. І шрифты там у адным месцы, прям у адной менюшцы прям такая жесть, што калі астатнія можна прыкрыць вочы, так праплюшыць, просто праігнараваць трошки праблему, то гэта ўжо просто жесть. Там яно так разносіць. Трэба хаця бы яе выправіць. Хаця бы. У ідэале насамрэч усё, таму што я бы жадаў да інтэрфейса больш не вяртацца, але зноў жа я магу частку гэтай працы адкласці на наступную версію. Невядома, якія шрифты ў гэтым месцы выкарыстоўваюцца. Нейкі з гэтых візуальна падобны для мяне быў больш за ўсё на M+ Rounded. Вось гэты добрабук. Далей, малаверагодны, гэта быў добра медіум. Так, зараз я бяру работа лайт, паспрабую работа лайт, таму што там шрифт без засечак. І ўсё. Я ведаю, што ён без засечак. А на шрифты вось гэтыя ідуць у нас Merryweather. На шрифты, якія тэкста звычайныя. І там якраз такі, ён там якраз такі без засечак. Работа лайт, save lives. Так. Да, зараз я яго ляснем, карацей, работа лайт туды пойдзем. Таму што я мог неправільна запакаваць проста шрифты, калі спяшаўся. Я тады выпраўляў праблему, якая распрацоўшчыкі тады замянілі. І я, можа, памыліўся і дзесьці неправільна не ў тое запакаваў. Вось такое можа быць. І калі так адбылося, то мне патрэбна проста па сутнасці выправіць сваю памылку і запакаваць, можа быць, правільную штуку, але я нават не ведаю, які шрифт ламае. Работа лайт. Карацей, у нас шрифты, просто мы пазамянялі ўсе на бесплатныя шрифты у нашай версіі. Па-першае, з-за таго, што некаторыя абмежаваныя ў гэтым самым. Яны абмежаваны ў колькасці, там кірыліца не паўсюль падтрымліваецца, там патрэбна альбо свае шрифты, там у любым выпадку свае шрифты прыйдзецца пакаваць. Вось. І нам патрэбна было штосьці, што падтрымлівае поўнасцю максімальны дыяпазон сімваляў. Таму што нам патрэбна яшчэ было выкарыстоўваць розныя умляўты, там вось гэты, розныя варыяцыі. І, карацей, мы ўзялі... я абавязкова ў кароткае, таму што куды ж без яго. Вось, і ў выніку яно было заменена на то, што максімальна падобнае, але з бясплатных шрифтоў, то бок абмежаванне і бясплатныя шрифты, і вось гэта. Exa2 правяраў? Так, Exa2 ўжо ёсць, Semi-Bold. Добра медіум. Так, гэта быў апошні, які я зараз запакаваў, ён нічога не змяніў. Значыць, гэта, хутчэй за ўсё, добра лайт тады застаецца. Не прыходзіць у галаву. Так, што я рабіў? Дзе я згубіўся-то? Трындзеў пакуль. Гэта я што адкрываю ўвогуле? Гэта мне патрэбны файлік тэкста, не атласа, а тлумачальніка. Добра, пераклад. Font assets, output. І гэта ў нас добра лайт. Запаковуем зараз добра лайт. І мне патрэбна атлас яго. Плагіны, тэкстурка, ок. Загрузіць іншую тэкстурку. У нас на input ідзе добра лайт. Пардон, работа лайт ужо. Тут трэба... Вось гэта блытаніна прям жорсткая, канешне. Так, я все на добра лайт. 2 ёсць, захавалі.
І тут яшчэ патрэбна захаваць. Ёсць. Все, гульня ёсць. Збіраем. Глядзім яшчэ раз. Добрабук можа. Глядзім. Добрабук. Добрабук ужо таксама адзначаны, яго таксама ўжо зрабіў. Гэта мои першыя два варыянты былі. Добрабук і добрамідзіум я ў такім вось, я іх нават адзначыў тут у файліку. Вось. Але гэта не яны. На здзіўленне. Калі гэта і зараз не спрацуе, блин, я не ведаю. Я, можа, нешта не той раблю зараз, можа, не тут запаковываю ўвогуле, можа, не ў той файлік. Лухтанейкая просто, да? Бо павінна ўжо пачаць. Ну, павінна нават візуальна змяняцца. Гульня. Я не разумею. Мне падаецца, надпіс змяніўся. Што за праблема? Мне такое адчуванне, што нічога не змянілася за ўвесь гэты час. Я, можа быць, не туды ўвогуле пакую? Дыска Элізіум. Дыска дата. Паглядзець проста апошні, які зменены быў. Дыска Элізіуме. Па даце проста. Там што за лухта? Яны не змяняюцца быццам бы. Так, English змяніўся сёння. Вось гэты. Толькі English. Астатнія змяніліся хрен ведае калі. Ну там кітайскі толькі не так даўно змяніўся ўсё. Карейскі таксама, але астатнія старыя і вось English я зараз запакаваў. Я не разумею. А ў гэтай перапакоўкі ёсць клей? Не, няма. CLI. Дарэчы, я не задумываўся. Што калі ёсць, то можна рэальна сабе скрыпцікамі. Скрыпцікамі, ну, трэба глядзець карацей. Проста гэтая перапакоўка не такая праблемная. Ну, тыпу, праблема гэта згенераваць гэтыя шрифты. Вось, напрыклад. Вось яна. Не, ну, як бы узгадкі ніякай няма, як мінімум. Калі глядзець, то трэба калупацца. Па-мойму, там было абмеркаванне ў яе, што яна плануе дадаць гэта, яны плануюць гэта дадаць, але да гэтага, падаецца, так і ніколі не дабралося. Добра. Чаму? Чаму яно не змяняе? Ну, просто там шрифт такі. Давайте яшчэ раз. Я зараз сабе скриншот зараблю і вачыма просто вось прям 1 да 1 да шрифта дадам і будем глядзець, таму што гэта лухтанейка. Я зараз па колу просто хаджу. Я зараз шукаю канкрэтна шрифт, які always win, always lose. А што калі? А што калі праблема ў тэксце? Давайте тэкст запакуем. Давайте тэкст. Давайте тэкст закінем. Што калі яно пачынае вар'яцець, калі ты тэкст робіш больш запэўны? І ён тады вар'яцее. Таму што мне такое адчуванне, што мы павінны былі ўжо запакаваць. Я павінна разнесці проста ўшчэнт. Я зараз пайду ў наш гэта самы запакаваны мод. Так. Fonts, English. Не fonts. Fonts я пакіну як ёсць. Закіну тэкст. І толькі яго і закінуў. Што магло цябе зламаць-то?
Так, беларускі тэкст ёсць. Добра, працягваем. Ну, нагадваю, што шрыфт зараз быў не перапакаваны ўвесь. Зараз нармальна. Бачыце, гэта хоць і родныя... Я шрифт дакладна запакаваў. Бачыце, там заўсёды правал, заўсёды поспех. Што за лухта? Я дакладна перапакаваў гэты шрифт, таму што інакш бы не было бы гэтых надпісаў тут. Разумееце? Праблема не ў шрифце. Можа быць, гэта нейкая камбінацыя, то бок шрифты і плюс тэкст. Таму што, бачыце, надпіс зверху, ён, ну, там, дзе квадрацікі, там не хапае літары, так? Але заўсёды правал, заўсёды поспех. Я ўпэўнены, што ў арыгінальным ангельскім шрифце няма літары У нідзе ні ў адным шрифце. Абсалютна ні ў адным. Вось, і ён бы вываліўся бы тады. І гэта значыць, што я ўжо запакаваў правільны шрифт сюды. А чаму ён тады разваліваецца так моцна? Можа, я рэальна... Давайте руками запакуем усе шрифты. Прям усе шрифты просто руками уважліва запакуем. Таму што можа быць такая хрень, што я просто неправільна пераблытаў, напрыклад, але тады і атласы бы паляцелі. Я просто, можа быць, наблытаў штосьці. Альбо яно камбінацыя рэальна шрифтоў. То бок, ну, камбінацыя шрифтоў прывяла да такога выбуху. Ну, я не ведаю, у меня нормального тлумачэння няма. Я што думаю, якія ідэі, у меня просто ідэй вельмі мала. Я прям не разумею, чаму. Добралайт я, да рэчы, запакаваў, так? Так, запакаваў. Это было апошняе, які я запакаваў. Далей, давайте, Корсанс. Давайте самый той, які асноўны у нас. Мерівезер, Сінанова, Сінабона, Сінанова Болт і Мерівезер Регуляр. Мы замяняем Сінанова Болт на Мерівезер Регуляр. У мяне ўжо ёсць падрыхтаваныя ўсе файлікі, мне толькі ручкамі іх запікаць. Так, Сінанова Болт. Сінанова Болт. Імпартаваць. І мы зноў жа будзем заходзіць у кожны раз, калі будзем рабіць новы шрифт. Сінанова Болт, ёсць он падрыхтаваны. І Атлас мне патрэбны. Атлас пакуем таксама. Так, зараз згубіўся трошки. Так, Font Assets, Input. І мне патрэбны Merryweather Regular. Ось ты. Добра. Так, есть. Есть. Идем, перепроверяем. Чекаем. Упс, криво запаковал. Упс. Штосьці я дзесьці пераблытаў. Зараз веселые штуки, бачите? Я штосьці не туды... Прям усе полетели? Так. Я, карацей, у мяне файлик і неправільны атлас, так. Вось гэта зламалася, так. Тут нічога не зламалася. А што я пераблытаў-то? Што я з чым пераблытаў? Там атлас не той запакаваў. Але чаму? Мне падавалася, там правільны атлас я зрабіў. Весёлы баг, так? Гэта неправільны атлас был падсунуты. Так. Я зараз Merryweather... Merryweather Light я хутчэй за ўсё атлас запакаваў. Вось у чым приколдес. Гэта у нас Сінанова Болт. Сінанова Болт. Так. Сінанова Болт. Атлас. Плагіны. Змяніць тэкстурку. Так. Так. Merryweather Regular. Не, я... Блин, мне падаецца, я Regular запихал. Так, правильно? Merryweather Regular. Что, где я помылился? У які момент я помылился? Где он там? Merryweather Regular.
Ну, добра, тая менюшка ніяк не змянілася, там можам спакойна да наступнага адразу ісці, таму што мне падаецца, я сінанова болт пераблытаў сінанова медіум, калі змяняў. Добра, я зараз яшчэ раз гэта import dump і сюды на output. Сінанова болт. Гэта. Яшчэ раз запаковываю. No болт, толькі іх два я замяніў. Так, ёсць. Полезли назад. Мне падавалася, што галоўнае меню з іншых літар складаецца. Не з гэтага шрифта. Чамусьці мне падавалася, што гэта іншы шрифт. Ну ладно. Не, гэта нейкія... Я, можа, перад гэтым памыліўся, і я загрузіўся і праверыў не з тым шрифтом. Альбо я не запакаваў. Што дзесьці хрэнейкая адбылася. Так, чакайце-ка, гэта менюшка павінна быць усё ж такі іншым. Так. Глядзім, гэта павінна быць вось оно, работа light. Я не запакаваў добра light, альбо неправильно запакаваў. Зараз. Давайте ўжо па парадку, каб бы дакладна. Добра light. Добра light SDF. Import dump. Добра light. Запаковываем. Добра light SDF Atlas. Это у нас праз плагины. Так, толькі нам патрэбны які? Нам патрэбная работа light. Я упэўнены, што я тое, што патрэбна запаковваў. Работа light. Добра. Ну, можа, неуважліва неяк рабіў. Так, это ёсць. Зноў жа, з чаткай часу уважлівасць на абудзе. Будем спадзявацца, зараз запрацуем. Як мінімум я вярну зараз гэту менюшку. І, ну, гэта як мінімум не набліжае нас. Мы ведаем, што гэта не гэтыя шрифты вінныя там. Так, усё вярнулася нормально. Гэта я, хутчэй за ўсё, на вас пераключыўся і згубіў думку, і ў выніку не тое запакаваў. Так. The sea's gonna calm down soon. I can feel it. The wind is turning southeast. Пум-пум-пум-пум-пум. What's on your mind, officer? Блин, ну яно не дрэнна. А што пайшло не так? Што у нас пайшло не так, чаму яно развалілася полностью як менюшка? Не разумею. Зараз. Просто, конечно, круто, калі яно хаця бы вернецца ў папярэдні свой стан, як оно было да паломкі. І будзе ок. Ну, хаця бы ок. Потому што з шрифтамі ўжо там пагуляцца, чаму яны там... Ну, мы ж... А я... Так, я у гэтай канкрэтнай штукі, тое, што ў дыалогу, я не змог кантраляваць памеры тых шрифтоў. Я ўжо праверыў на гэтым жа стриме. Добра. Тады даследаваць там тую штуку прыйдзецца, але яна меншая ў прыярытэце. Зараз просто хаця бы гэтую менюшку выправіць там што-то. Так, добра. Дадаем далей шрифты. Я сабе адзначаю гэты зроблены. Так, Merryweather Regular. І зараз Merryweather Light. Таму што ён павінен быць якраз такі асноўны шрифт гульні, гэта вось гэты сінанова Medium. І я яго на Merryweather Light замяню. Так, поехали. Я проверяю. Есть, пошли. Синанова Medium. Синанова Medium SDF. Импортуем. Синанова Medium. Синанова Atlas. Atlas есть. Заменяем Atlas. Так, и на что? Merryweather Light у вас. Где? Merryweather Light.
Ёсць. Два файліка замяніліся, захавалі іх. Это у нас пакет, таму і тут яшчэ захавацца і глядзім. Калі зараз разнясем менюшку, то я буду хаця бы ведаць, што гэта хутчэй за ўсё за камбінацыяй шрыфтоў, хутчэй за ўсё. Таму што можа быць яны надпісы, калі мы іх, а мы ж іх не змянялі, я ж толькі што правяраў 0241. Няўжо запакоўка неправільная, 0241 прывёл да такога. Ну, я хаця б буду ведаць, што яшчэ праблема ў гэтага шрыфта, можа быць, ён занадта вялікі. Можа быць, у яго там наладу патрэбна змяніць неяк. Там можна кантраляваць трохі шрыфты прям самого шрыфта. Тыпу іх дэфолтны памер. Можа быць, тут канкрэтна праскоквае яго дэфолтны памер, я там гуляўся з гэтымі памерамі і нешта паламаў. Такое таксама магчыма. Можа быць, вам на стрыме я што тлумачыў, замяніў літару, лічбу нейкую і не заўважыў, і ўсё, і каб здам. Яно ў парадку. Яно ў парадку. Гэтыя шрыфты. Бачыце, зніклі ўсе квадрацікі, зніклі. Гэтыя жа шрыфты. Я сябе зараз такім заразлайчаным адчуваю. Што за хрень? Ну, вось гэта вельмі нізкае, непрыемнае, але... Зараз, пачакайце, я сабе скриншотик пакінуў. Я не разумею. Ладно, давайте запаковывать шрифты. Так, это у нас есть. У нас засталося усяго нічога. Нам галоўнае меню. Чат, я не разумею, што адбываецца. Так, выберите архетип. А тут чаму ўсё нормально? А тут усё нормально? Тут моторика. Гэта стары просто тэкст. Все зразумеў, я тэкст падзапаковваў. Ну і вось гэта яшчэ тэкст. Я, можа быць, зараз тады перапакую гэтыя да канца тэксты, запакую. Я рукамі зараз шрифты гэтыя запакую. Так, ну тут вось моторика яшчэ засталася. Так, гэта ж... гэта ж так, все правильно, гэта стары тэкст. Калі гэта стары тэкст, то... Я, можа быць... Можа, ўсё ж такі тэкст неяк ламае. Зараз жа мы захоўваем як ёсць, і мы наверх зараз закінем новы тэкст і паглядзім, што будзе. Таму што калі гэта ўсё ж такі тэкст, то... Я просто ўжо думаў такі, да нормально ўсё тады, я ж магу забіць тады. Можа быць, просто на адзін сімбаль больш стала, ён там просто разносіць нахрен, выбух адбываецца, не ведаю. Тады тэкст. Давайте General запакую. Мне патрэбна гэта. Прямо гульню ўсё пакую пакуль што. Asset Bundles, Windows, Shared. Так, Lockets, English. Дзе ён? Чому я яго не бачу? Не, Spanish, я не English тут. Spanish, і я у першую чаргу General. Import dump. З пераклада з той версіі, якая ў мяне ёсць. Так. Тэкст перакладзены. І гэта я Locket. Ёсць. Это адзінае, што мы замяняем. Што гэта? Пачакайце-ка. Fonts, Locket, Spanish. Там просто, мне падаецца, якія... ну матэрыялы і што выкарыстоўваюцца для іх і ўсё. Што там? Гулім CSDF? Нейкі новы шрифт там дадалі, ці што? Калі не паспелі? Ладно, яны, падаецца, больш нідзе не выкарыстоўваюцца, хрен з ім. Ламаць гульню гэта не фіксіць. Ну так, зрабіў памылку і ты памыліўся. Вельмі проста. Так, ідзем назад. Зараз паглядзім. Гэта новы тэкст. Гэта новы тэкст інтэрфейса. І ён, па ідэе, павінен мець... Ён па-іншаму трошкі будзе выглядаць. Гэта прям апошні тэкст. Можа быць, я рэальна... У мяне шмат пытанняў. Зараз, калі разнясе, то гэта вінны тэкст. Але ён вельмі дзіўна вінны, як вы заўважылі. Там ён гіганцкімі проста літарамі нейкімі паказваецца.
Але зноў жа мы знайшлі праблему ў версіі яшчэ 0.2.4.1, правильно? Калі праблема ў версіі 0.2.4.1, значыць яно можа быць комплексна дзесьці вылезла. Я просто нават не ведаю, так, мы з такім яшчэ не знаходзілі такога. Так, працягваем. Ну, нормально. Яно нормально, і гэта новы тэкст. Пераправляю тэкст тут. Ну, тут не ўсё як бы нормально, тое, што частка вось рухавасць у нас замест маторыкі. Так, гэта ўсё ёсць. Тут як выглядае? Ну, там тэксту не паўсюль ёсць. Вось гэта дзіўная менюшка, яна як бы застаецца, але гэта праблема самой гульні. А якая там была з доўгімі? Кніга, націсні кнопку ўзаемадзейнічаць у рыштунку, каб разведзець кнігу. Давайте-ка вось гэта мне цікава. Пошук. Recent, вяртаемся. В тэксце. General. Як яно там? Націсні кнопку ўзаемадзейнічаць. Націсні кнопку ўзаемадзейнічаць у рыштунку, каб разведзець кнігу. Дзіўна. Ну, гэта карацей не праблема. Тут канкрэтна тое, што он так дзіўна сябе паводзіць, гэта праблема не тэкста, яно проста дзіўна сябе так паводзіць. Бачыце, ну ось. Я, конечно, разумею, што яно як бы просто з чаго пераносы, чаму яно не расцягвае на ўсё. Як бы жыць можна, просто напружваю. З іншага боку, можна просто зменшыць гэта ўсё і нармальна будзе. Так само. Добра, давайте тады скончым са шрифтом. Тэксты ўжо ў нас ёсць, так? Мы можам пайсці ў галоўнае меню. Так, тэксты на мыслі, чуллівы асілак. Добра. Апісанне рухавасць, вось яна ёсць. Пры стварэнні свайго... Што у нас сярэдняя, слабая, жахлівая. Добрая, выдатная. Гениальная, так? Ну гэта плюс-мінус нарм усё. Ну, это самое, это все нормально. Это мы можем выправить в любой момент. Что ідзе не так? Что ідзе не так? Ну, я тады руками дозапаковываю шрифты. Мне патрэбна нейкая тест, можа быць. Мне падаецца, можа быць, але ну реально неправильно нешта. І... Я шчыра, я губляюся. Я, па сутнасці, калі б я жадаў паўтарыць гэту памылку, я не ведаю, як яе паўтарыць. Яна проста ёсць. Яна проста ёсць. Я проста руками зараз перапакаваў шрифты па новай. І праблема, падаецца, знікла. Але я до конца не перапакаваў. Просто ці варта мне ісці ўвесь шлях до конца? Ці не? Ну, ў любым выпадку мне патрэбны шрифты назад, каб гэта працавала як версія, так? Таму будзем працягваць. Са шрифтамі мне тады засталося. Іду ў гульню, зноў распаковваю Fonts English. Там і дыслексік тады патрэбна запакаваць. Ладно, просто гэта прям на уважлівасць. Усё. Гэта і ёсць. Open дыслексікі запакую таксама. Зараз Добра Болт і Корсанс. Так, вось гэта ўсе две штукі і плюс яшчэ два дыслексіка. І тады мы па шрифтах мы, падаецца, гатовыя. Падаецца, блин. Хоть бы я просто прасцей гэта зрабіць за один заход усё. Тыпу вось гэта ўсё пазапаковваць і быць шчаслівым. Але, блин, калі там праблема нейкая, я не заўважыў эту праблему большага памеру. Так. Корсанс, поехали. Корсанс ES Lite SDF. Мы яго запаковываем. Я зараз, можа быць, давайте я ўсе прабягуся, і калі праблема вернецца... О, давайте я бэкап зраблю сабе. З гэтага файліка, як ён ёсць зараз, фантоў гэтых. Fonts, потому что гэта доўгі працэс іх перапаковваць. Я зараз сабе просто на стол закіну. Няхай будзе.
Пошук на... Так, ось. Не то. Так, де мой мозг? Ось, я знайшов свій мозг. Corsair SDF. Імпортуємо спочатку тексти. Это не в перекладе. Fonts, output, Corsair CS Lite. Правильно. Потім Atlas. Плагіни, змінити текстурку, змінити. Тут у нас вона називається Roboto Condensed Extra Light. Roboto Condensed Extra Light. Так, Roboto Condensed Extra Light. Ёсць. Далей. Гэта я адразу пайду наступнае. Я просто дагэтуль рабіў шмат дзеянняў, таму што я не жадаў прапусціць той шрыфт, які ламае. Зараз мы два запакуем адразу, я бэкап маю. Паглядзім іх. І калі нешта пойдзе не так, то ўжо будзем вяртацца і глядзець, што канкрэтна пайшло не так. Output, Добраболт SDF. Так, Добраболт SDF яно пайшло. І нам патрэбна на Exabolt яму Atlas даць. Добраболт Atlas. Чакайце, я яго не рабіў ужо? Я ж рабіў яго. Не, пачакайце, не, яго я не рабіў якраз таки. Ладно. Што я тады рабіў? Добрабук. Не, вы ўсё ж таки Exa2 болт я не рабіў, выбачаюся. Так, і пераправляем. Это мы Atlas трыкаем. Exa2 болт. Ёсць. Пераправляем. Два шифта і ўсяго за один заход зроблено. Пераправляем, што яно ў гульні нармальным. Тады, можа быць, я яшчэ, што мне застаецца, мне праверыць, калі гэта ўсё ў парадку, то ў прынцыпе астатняе можна проста накінуць адразу ў адну версію і проста паглядзець, як оно разам будзе, і рабіць нейкія высновы. Мы можам проста наверх увесь тэкст і астатнія проста файлікі ўсе проста зліць, як яны ёсць з бегучай версіі. Ператэставаць яшчэ пару разоў, і мы ў парадку тады. Калі яно ўсё ў парадку будзе, конечно. Калі не, то, блин, для мяне загадка, конечно, будзе. Трэба будзе зразумець, што канкрэтна пайшло не так. Можа быць, гэта адзін з шрифтоў, які я запаковваю дадаткова наверх. Типа вось такога. Ну, ўсё нармальна з гэтай менюшкай. Яна стала нармальная. Так, добра, чат. Гэта, блин, я не разумею. Я рэальна, мне падаецца, просто памыліўся пры той запакоўцы, так? Пум-пум. Што я дзеем? Я зараз возьму, з-за таго, што гэта па сутнасці гатовая ўся штука, я магу пакінуць як ёсць файлік гэта з гульні і яго сабе ў версію закінуць зараз спецыяльна, таму што ён больш правільны, чым тое, што ёсць у мяне у маёй версіі. Замаўчы. Asset Bundles. Locks, Windows, Fonts. Вось гэта. Шрифты тут. Гэта шрифты я кідаю сабе ў папку, дзе ў нас запакаваны мод. Так, ось оно Fonts. Replace ёсць. А чаму ён стаў менш? На 2 мегабайты? Это вельмі дзіўна. У нас шрифты сталі на 2 мегабайты менш. Там амаль 11 стала 9,8. Ладно, на 1 мегабайт розніца тады. Я не разумею. Дыслексіку я дыслексік яшчэ не запакаваў, можа быць, за гэтага. Так, давайте дыслексік яшчэ закінем. Яго таксама патрэбна будзе пратэставаць. Так, ты ідзеш. Ой, не то.
Дзе ты? Open Dyslexic у нас 3, і гэта у нас Regular отправляется. Open Dyslexic Atlas. Заменяем. Тут просто буде. Тут повинно бути просто Open Dyslexic на Open Dyslexic. Правильно же? Там Regular на Regular. Так, Regular на Regular, Bolt на Bolt заміняється. У нас на іншу версію Open Dyslexic так само заміни є, тому що Open Dyslexic 3 не підтримує кирилицю. Тому приходиться використовувати більш стару версію Open Dyslexic, хоча обидва безплатні шрифти. Ну, яны спокійно можна користати. Який ось нюанс. Так, это есть. И у нас Open Dyslexic. Почекайте-ка. Это Regular, а где Bolt? Потому что я не сортовал. Open Dyslexic Regular и Open Dyslexic Bolt. Ось они наши. SDF. Пошел. Open Dyslexic Bolt. Есть. Open Dyslexic. Чаго я скажу, у нас не хапае тэсціроўкі яшчэ, канкрэтна тэсціроўкі з гульнёю, але патрэбна, каб чалавек меў магчымасць сабраць версію, ну, тыпу, памяняць вось гэтай файлікі і, можа быць, падсабраць сабе трошкі іншую, каб вызначыць, у чым праблема. Хаця б проста, ну, тыпу, не рашэнне яе даць, а проста, тыпу, у гэтай версіі было такое-то, у гэтай версіі было такое-то, ну, вось такое, тыпу, падсабраць. Я, конечно, магу рабіць гэтыя штукі, проста мне сил няма. Калі гэта буду, я могу тады і сам патэсціць. Ну, калі я буду падсабіраць такія версіі для чалавека. Ось. Так, ну, з іншага боку, нават просто... Хаця не, я думаю, просто, як ведаеце, было бы нормально выпусціць просто, напрыклад, 0.2.5 і даць просто патэсціраваць любы можа Next можа знайсці, і калі нейкая праблема знойдзена, то гэтую праблему, крацей, знаходзіць, выпраўляць. Зараз так столка яшчэ. Калі я зараз не збіўся, я ўжо не зрабіў гэтага. Але другі раз зраблю не дрэнна. Карацей, тэста не хапае яшчэ. Таму што вось гэта касяк, які праляцеў міма і быў незаўважаны, і ён застаўся надоўга. Ён 2-3 месяцы, атрымліваецца, быў. Кабзда проста. І гэта не таму, што, тыпу, калі б я ведаў, я бы спаць не мог нармальна. Так, я запакаваў? Не запакаваў, я зараз запакаваў. Ось, калі б я ведаў, я бы спаць спакойна не мог, я бы выправіў як мага хутчэй, а тут атрымліваецца такая штука пракасячылася. Просто таму, што я не праходзіў гульню гэта апошнія некалькі месяцаў. Так. Проверяем. Ну, усё на месца. Усё адрамантавалася. Так, давайте зараз, каб гэта дакладна было, таму што не ўсе, насамрэч не ўсё, як бы ўсё, але не ўсё, так. Вось зараз гэты фонд у гульні мы забіраем. Я запихваю яго сабе у мод. Прямо там засталося. Lockets, не Lockets. Fonts, English, ідзе у нашу запакаваны мод. Сама диск дата, все это все паўтараецца. Блин. Так. Fonts, English, Replace. Вось зараз, все, ён стаў 11.9. Ось таки там 2 мегабайта розніца. Вось гэта Open 2 Open. Я ж не праверыў Open Dyslexic. Я их перапакаваў, але не праверыў. На Max Payne адпраўляецца 2500. Дзякуй вялікі, Дон да Бедон. І даўно не бачыў беданкі. Бяром карацей. І я просто залез, і я Open Dyslexic не праверыў. Малайчына я такі. Зараз, можа быць, перапаковваць яго будзем. Калі зараз усё ў парадку, то я па сутнасці накачу наш тэкст, які з новай версіі.
яго запакую у гульню. Накачу зараз бягучую версію, заменю тэкст і праверу з ім. Таму што калі гэта была рэальна памылка нейкай запакоўкі, то гэта цудоўна. Ну, тыпу, я хаця бы вярнуў той стан, якім яно было. Рэжым дыалогу, дзе яна там? Куратар навучання, рэжым дэтэктыва, хардкорны рэжым, рэжым стрымера, інтэграцыя Twitch. А дзе яно маё? Дыслексік. Вось он. Шыфт для дыслексікаў. Вось оно. Слухайте, не так дрэнна ён выглядае зараз. Рэжым адлюстравання. Вось на Open Dyslexic ён сам па сабе здаравенны і з ім яшчэ горш. Блін, ну карацей. Такое як бы. Ну, памеры шрифтоў трэба змяніць, яны занадта здаравенныя. А яны ўсе, ў прынцыпе, здаравенныя. Так, давайте зменім, прыбярэм. Як мінімум, шрифт ёсць на месцы. Так, яны да канца не атэставаны, ён не вельмі зручны. Так, дзе ён там? Але нармальненька. Та я сижу перыядычна проста моўчкі. Ну, я ж не ведаю, калі чалавек у чаце не адпішацца, я хрен ведаю, хто ў чаце ёсць. Так. Добранька. Я віншую. Карацей, мы праблему вырашылі, хаця я так і не зразумеў, чым яна была. Я не ведаю, што прывяло да гэтага разнесенага, карацей, менюшкі гэтай. Але файна, што яна вырашана. Сама па сабе, па сутнасці. Зараз трэба сабраць так, каб гэта было блізка да версіі нашай. Таму што гэта будзе фікс мой па сутнасці для праблемы. Я накіну, зараз праводзім тэст, так. У мяне ёсць дискадата. Я ўсё роўна тэкст, на тэксце, канешне, было бы прям файна зараз праверыць. Я закіну ўсё, акрамя... Ну, вось так, карацей, прям руками буду закидывать у папку з гульнёй, каб... А, не, я ж заменіў, так, я ж файлик заменіў, усё правильно. Усё прям папкой такой закидываем, заходзім у дыск Elysium, закидываем, гэта наш, па сутнасці, мод, які будзе. І зараз я яшчэ... Пардон, тут. Рейген. Вось оно. Запіхнулася. Далей я наверх накачу наш тэкст, прям у гульню адразу, ну, тыпу, каб не цягнуць. Што мне тут? Узяць да просты тэкст. Віншую, так, это просто праблема ў тым, што, ну, і так, я не ведаю, чым праблема была, і як яна выправілася нават зараз, я не вельмі разумею, але праблема вырашана, і гэта цудоўна, таму што раздражняла вельмі. Конечно, есть яшчэ над чым працаваць, хаця бы я вярнуў так, як было, вось гэту самую жэсць, яно не паўсюль улазіць, і над шрифтамі патрэбна працаваць. Просто я знаю, што самая тая штука, за якой я не хацеў бы выпускаць увогуле 0.2.5, яна зараз вырашылася. Я бы ўвогуле не выпускаў бы 0.2.5 без вырашэння гэтай праблемы, так што это адной праблемай менш. Але са шрифтамі пагуляцца варта. Трэба зрабіць іх. Што я жадаю? Я зараз жадаю запіхнуць у гульню новыя тэксты. Проста з імі параўнаць, тыпу, як яны ёсць. Так. Не, фікс. Ну, давайте, не, у гульню я запихаю, як ёсць. Lockets. Spanish. І мы у General закидываем. Ну так, General на меня интерфейс натекает зараз только. Import dump. Идем у наш... Так, текст, перекладины. И General Lookit Spanish. Вось он ёсць. Запакаваны. Файл захаваны. Ідзем, глядзім на новы тэкст. Это зараз полностью як бы як цельная. Калі зараз будзе праблема ўсё яшчэ, то, блин, дрэнна будзе. Вось, калі праблемы няма, то цудоўна. Калі праблема засталася, то гэта значыць, што шрифты, якія ляжаць у папкі з перакладамі, яны не вінныя ў гэтым. Вось. А вінны нейкія шрифты, хутчэй за ўсё, якія запакаваны ўнутры самой гульні, якія запакоўваюць. То бок можа быць ўпраўленне вось гэтае злева знізу. Я не ведаю, зараз можа быць такі сюрпрыз нам ляснуць. Ну, карацей, давайте зараз
Спадзяюся, што ўсё ў парадку. Ну, вось кнопачка працуе, наша наступная гульня, вось гэтая, тое, што был заменены тэкст. І там быў запакаваны шрифт яшчэ на яе. Асабіста. Зламалася. Зламалася. Карацей, тое, што я выпраўляў, гэта праблема не там. Я дакладна выключыў адзін файлік. Але праблема засталася, чат. Яшчэ мы не скончылі. Мы не скончылі. Наши праблемы яшчэ не скончыліся. Штосьці іншае ламае. Давайте тады файл за файлом. Мы зараз полностью откатываем гульню і зараз полностью пакрыху нашага мода дадаем. Можа быць тэкст вінны, можа быць камбінацыя. Давайте зараз зараз пакінем толькі тэкст і толькі шрифты. Хаця не, я ўжо спрабаваў гэта. Так, эту камбінацыю ўжо спрабаваў. Веселуха. Ладно. Мы вярнуліся насамрэч у ту ж самую. Мы выключылі з пазітыўнага. Мы ведаем, чым яно не з'яўляецца. Так? Мы выключылі два файлы, якія самыя вялікія, якія былі самымі галоўнымі падазронамі ў гэтым. Зараз трэба правяраць рэсурсы, хутчэй за ўсё, асеты. Так? Я зараз буду запускаць. Так, ну, ён полностью обновіцца на арыгінал, аднавіцца нават. І я возьму, зайду у гэты самы зайду, закину вось гэтыя два файлікі, як мінімум тэкст і нашыя шрифты, якія мы толькі што пакавалі, так? Я іх закінуў. То бок мы па сутнасці зараз пакрысе будзем дадаваць, дададзім. Я думаю, можна ў прынцыпе стримінасаць усё вось гэтую. Ладно, вось Windows вось так закінем. Гэта у нас усе файлы пераклада, канкрэтна пераклада. Так. Не туды полез. Альбо не, туды куды патрэбна, так. Streaming Assets, Asset Bundles, Windows, усе я. Там три файлікі. Гэтыя тры файлікі адказваюць за нашыя тэксты, якія замяніліся, і тэкстуркі, якія замяніліся. Гэта механізм унутры гульні, які дазваляе... Так, яно тут. Блин. Зараз яшчэ раз адрамантаваць прыйдзецца. Яны адказваюць за рэальна толькі за тэксты і замены. То бок тое, што сама гульня падтрымлівае, яна замяняе, напрыклад, ангельскі там тэкст на нейкі іншы пры наяўнасці гэтага перакладу. Вось. І вось гэтыя файлікі якраз-такі перакладу мы падмяняем, так? Але ёсць унутры гульні яшчэ упакаваныя некаторыя рэчы, якія яны проста не вынеслі ў гэтыя файлы асабістыя. Яны касякнулі, не дадалі іх туды, і ў выніку мы маем, што маем. Таму мы лезем спецыяльна потым унутры гульні яшчэ, і там прямо унутры саміх вось гэтых кожнага элемента сядзім выпраўляем некаторыя хібы, якія ёсць. Але гэта па сутнасці распрацоўшчыкі трошкі касякнулі і самі не зрабілі. Вось. Маглі бы вынесці, не вынеслі. Можа спяшаліся, можа што яшчэ. Так, вось Streaming Assets, правильно же, ён там нічога больш не маем. Дискадата. Ну, вось там тры файлікі. Яно як ёсць. Тэкст новы. Ці патрэбны мне новы тэкст? Давайте патрэбны, я думаю, патрэбны. Streaming Assets, Asset Bundles. Я зараз, няхай з новым тэкстам будзе, таму што праверка інакш не мае сэнсу. Ну, яна не 100% тэставанне. Можа, стараліся адзін з адным. Ну, гэта таксама. Я жадаю. Іду вось сюды. Іду дискадата, у Streaming Assets, у Asset Bundles, Windows, Lockits, Spanish. Вось у нас General. Гэта канкрэтна мяне інтэрфейс цікавіць за гэтага. Есть. Это есть. Заходим в гульню. Доламалі. Ну, карацей, гульня, ўсё ж таки праблема засталася. Патрэбна дакалупваць. Штосьці іншае ламае. Гэта не тыя шрифты, якія ў мяне былі, але можа быць перапакоўка шрифта унутры гульні, унутры асетаў. То бок, ну, у нас ёсць частка там, па сутнасці, якая была зроблена для перакладчыкаў, так?
А ёсць тое, што было толькі для распрацоўшчыкаў, скажем так, яны раскідалі гэта трошкі ў розныя моманты, ў розныя модулі ў сябе ў гульні. І вось тое, што для распрацоўшчыкаў я там змяняў, калі вылецела, ну, з'явілася абнаўленне рэкламы, я там новы шрифт знайшоў і я яго дазапакоўваў. І можа быць, гэты шрифт нейкім чынам, вы зараз бачыце, гэта кнопачка не выпраўлена, так, яна на іспанскай. Я зараз пагляджу, як выглядае гэтая менюшка, калі яна зараз нармальная. Sea's gonna calm down soon. Мы ўсё пацвердзілі, гэтая менюшка нармальная і гэта не ў перакладзе, а вось у гэтых файлах гульні, так? Мы зараз па аднаму-два файлы закінем. Прапаную зламаць новых уладальнікаў студыі, каб яны не чапалі тое, што працуе. Гэта такі шлях модзера гулень. Ну, тыпу, калі ты мадыфікуеш гульню, то ты падпісаны на тое, што твой пераклад, твой любы мод, ён можа зламацца заўтра. Тыпу, ты працаваў, а потым праца іншых людзей, бо стваральнікі гульні звычайна не разлічваюць на тых, хто там модзеры сядзяць калупаюцца, і вось як мы прям у іх асетах калупаемся, нешта там замяняем сабе. На такіх яны не разлічваюць. Больш за то, яны могуць зламаць нават не жадаючы гэтага, яны не спецыяльна гэта робяць. Яны проста замяняюць сабе нейкую штуку і потым рухавік перапакоўвае гэта па-іншаму, таму што вырашыў там стаіць яшчэ ў іх нейкія штукі для аптымізацыі. І вось з-за таго, што ён аптымізуе ўсё, то ён ламае часцей, таму што аптымізацыя часта значыць, што мы будзем перакладваць усё з месца на месца, пакуль не будзе ідэальна. Вось. Што гульцу як бы круто, о, у мяне гуня лётае хутчэй, а для вось модзера, ну, такое. Так, добранька, у нас ёсць, бяром зараз нашага запакаванага мода, у нас ёсць толькі два файліка, Resources Assets і Shared Assets. Спачатку закінем Shared Assets, так? Замяняем Shared Assets. Я не памятаю, што я там мяняў у гэтым Shared Assets. Спадзяюся, мы зараз знойдзем, але мы правяраем, што канкрэтна, хаця бы абмежаваць файлікам аднім. Aye, the sea's Есть. gonna calm down soon. Вось гэты файлік ламае. Вось яно пераўтвараецца ў лухту нейкую. Пры гэтым, як вы бачыце, гульня працуе. Што ў нас гэта... Гэта файлік, у якім былі вось гэтыя ўсе штукі. Ён змяняўся для таго, каб мы змянілі партрэцікі. Так. І штосьці яшчэ хутчэй за ўсё. Што ў нас у галоўным меню? І вось гэта. Гэта дзве звязаныя рэчы. Хутчэй за ўсё. Можа быць шрифт. Можа быць шрифт. Давайте паглядзім, што ў нас есть. Тады ці рабіць пераклады старых гульняў, якія ніхто ўжо не чапае, ці рабіць падпіраткі, бо гэта ж ляснуцца можна пастаянна падтрымліваць такі складаны вялікі праект. Ну, людзі так робяць. Тыпу, узяць тыя моды, якія мы гулялі, крутыя моды моцныя на Crusader Kings, напрыклад. Там штом гэты самы, альбо на Hearts of Iron. Гэтыя моды, яна у мяне, напрыклад, Crusader Kings зараз, у мяне больш старой версіі, каб падтрымліваць вось гэтую Уолдара Персёнкаў мод. Там спецыяльна прыйшлося сэціць папярэднюю версію, і яны могуць рабіць паўгады, ну, тыпу, абнаўляць свой мод да новай версіі Crusader Kings. Тыпу, паўгады яны сядзяць, і там, каб вы разумелі, каманда, напрыклад, Уолдара Персёнкаў, які мод на Crusader Kings, там каманда, тыпу, чалавек 40. А то і больш, там маленькая студыя працуе, каб вы разумелі, над гэтым модам. Да халеры людзей. І гэта яшчэ толькі тыя, якія актыўныя, там неактыўныя ёсць. Тыпу тыя, хто ўжо раней з імі працавалі і праектам. Ось. Гэта жесть просто. Тыпу каманда, наша каманда вельмі маленькая для такога гэтага самага, і па сутнасці любая тэхнічная праблема гэта я. Тыпу любыя тэхнічныя праблемы гэтым я займаюся. Вось. Адзін хто гэта робіць.
на камандзе. Не тое, каб гэта прям патрэбна было, то бок пакуль яно спакойна і працуе, то нікога гэта не хвалюе, так? А калі вось такая хрень пачынаецца вось як зараз, то гэта, конечно, ляснуцца можна. Слухайце, ведаеце што? Я падумваю. Можа быць, не кранаць мне зараз. Блін, можа быць, мне толькі што я зрабіў? Чаму яно зламалася? Можа быць, я там запакаваў нешта лішняе, што не павінен быў. Давайте так. Я зараз... А што, калі я закіну... Давайте вернем назад. Я зноў Я закіну ўсё, акрамя гэтага файліка. Потому што я думаю, ёсць магчымасць замяніць, перапакаваць, карацей, толькі як яны, партрэцікі. І ўсё. І злева кнопку рэкламы не замяняць яе shift, просто пакінуць яе на гішпанскай. І гэта будзе лепей, чым тое, што мы маем, а рашэнне для гэтага знайсці пазней, таму што шчыра тое, што там новая гульня выйшла, гэта, ну, конечно, круто вельмі выглядае, калі на беларускай. Ось, таму што мне падаецца, shift адтуль ламае ўсё. Прям shift вінны. Чамусьці шрифт, які там запакаваны. Ну гэта мае сэнс. Правильно, таму што гэты шрифт мы не змаглі, памятаеце, мы змянялі памеры, так? Мы не змаглі яго змяніць памер з той часткі гульні, але калі мы перапакавалі шрифт на іншыя, то тут нешта пайшло не так. Вось тут-то нешта і зламалася. Вось оно маё падазрэнне, што запакаваны шрифт, я зламаў гэта тым, што запакаваў шрифт для кнопачкі рэкламы. Вось з-за гэтага яно паляцела. Як вам такая тэорыя? Мне падаецца, яно ёсць. Так. А што калі? Давайте-ка мы яшчэ одну такую дзіўную рэч зробім. Я возьму гэты shift. Я прям толькі што хацеў зрабіць іншае, але, можа быць, я зараз зноў змяніў ідэю ў прям працэсе, пакуль абнаўляў. Ну ладно, не, давайте вось так закінем, праверым, таму што мы ўсё роўна гэта можам зрабіць. Закидываем просто вось так. Блин, не тое. Ой, не тое. Assets і ресурсы мы вось так заменім. Там 4 файлікі. Калі гульня полностью нормально працуе з тым, што ёсць, то ўсё добра. Мы ведаем, што дакладна гэта не той, ну, гэта той файлік shared assets, правильно, які ён там я вызначыў. Ну, падаецца shared assets, так. Shared assets 0 альбо 1, вось гэта. І у ім знаходзіцца, я, по-моему, змяняў надпіс гэтага, змяняў надпіс просто у гульні, які адказны за, што у нас там, за кнопачку, і шрифт я туды запакаваў, прямо на стріме. Я праверыў толькі кнопачку, і таму я не заўважу. А потым у нас, ну, зразумела, тады яно ўсё ўкладваецца ў тэорыю. То бок я, па сутнасці, калі запакаваў канкрэтна для 0241 для фікса, я запакаваў сюды. Чакайце-ка, тэкст змяніўся. А ці зламаўся тады і гэта? Не зламаўся. А што ў shared assets? Што знаходзіцца ў такога ў shared assets, што ламае? Гэта не кнопачка. Гэта не кнопачка, гэта штосьці іншае. Пачакайце, гэта стары тэкст, так? Гэта стары тэкст, падаецца. Не, блин. Так, гэта стары тэкст. Блин. Давайте, блин, может быть, толькі для тэста і тэкст яшчэ падмяніць зараз, каб не мітусіцца кожны раз. Я просто ожидаю з тэкстам праверыць, таму што тэкст можа таксама ўплываць. Памеры тэкста могуць быць важным параметрам, які магу не улавіць, не зрабіць. І гэта важна. Так, запакую зараз яго. Spanish, Turk, General Locket, Redump. Маўчаць там. Так, запакаваны. Не запакаваны мод. Тэкст. Складзеныя. Оп. General Locket Spanish. Ёсць. Ён. Пераправляю гульню. Ось, некаторыя гэтыя самыя, некаторыя гульні дазваляюць, ну, некаторыя платформы дазваляюць абіраць папярэднюю версію типу гульні для таго, каб яе гуляць. Але гэта,
Але гэта робяць самі распрацоўшчыкі. Распрацоўшчыкі павінны казаць, што ну там па тыпу можна наладжваць, каб старую версію выкарыстоўвалася людзей. Для Disco Elysium ніхто так замарочвацца не будзе. Для Crusader Kings зразумела, калі там здаравенная модзерская база. Для Disco Elysium ніхто так модаў не той каб шмат. Шкада, ты мне дай магчымасці выбраць больш старую версію гульні для ўсталёўкі. А дазваляе, калі гэта робяць распрацоўшчыкі. У распрацоўшчыкаў ва ўсіх ёсць у Steam такая магчымасць. Яны проста гэтага не робяць. Вось і ўсё. Таму што яны не бачаць у гэтым сэнса. І гэта лагічна, ну тыпу навошта? Навошта вы там забылі? Гэта працуе толькі для гулень вялікіх тыпу таго ж Crusader Kings. А ты робіш, а ў галаве думкі, што аднойчы, калі ты ўжо і думаць пра гульню, спыніш распрацоўшчык нешта зменіць і ўсё. Так, то бок, ну, жыць модзерам, быць модзерам не тое, каб весела, скажу. Ну, тыпу, мадыфікацыі гэта весела самі ў працэсе, але калі вы можете хутка ляснуць мод, вы лясаеце. Звычайна моды яны мелкія. Калі ты гэта глобальны оверхол нейкіх сістэм, вы ніколі не ведаеце, што за, ну, што распрацоўшчык зробіць заўтра. Вось. Маленькая змена, ну, зноў жа, вам патрэбна мець каманду, гэта па сутнасці прям як праца па памерах. Гэта да халеры. Ну, тыпу, калі ёсць вялікае жаданне рабіць свае гульні, я браю адразу рабіць свае гульні, не рабіць моды. Хаця моды дазваляюць хаця б укаціцца ў індустрыю. Ну, тыпу, хоць штосьці зразумець у ёй. Пры гэтым вам не патрэбна час ад часу у некаторых гульнях моды працуюць файна, тыпу Half-Life. Half-Life супер мадыфікуемая гульня, большасць можна змадыфікаваць проста дакінуўшы ў папку свой мод, і ён убудоўваецца ў гульню. Гульня актыўна шукае, дзе мае моды. Як бы іх падтрымаць так? То бок ёсць гульні, якія ёсць распрацоўшчыкі, якія робяць з разлікам на тое, што яе будуць мадыфікаваць. І гэта нармальна. То бок, ну, ёсць крутыя такія вось рэчы, але не паўсюль, не паўсюль. Вось. Так, я зрабіў, я ведаю дакладна, у якім файліке у мяне праблема. У мяне дзесьці была такая хрень, я рабіў. Дзесьці тут, tools, так, это, вось unpacked mod, так. Skill label, languages name. Дарэчы, так. І гэта у мяне... Гэта ресурсы. Ага. А што ў shared assets трапіла? Няўжо я туды запакаваў проста шрифт і нічога больш не рабіў. Я просто не бачу сэнса запаковваць тады шрифт. Я, можа быць, неправільна неяк запакаваў. Реально, может быть, я там нейкую просто перапакоўку на скорую зрабіў і нават такі, навошта яно я потым зраблю. Я просто спрабую зразумець, як я накасячыў. Я просто звычайна ўсё, як бы, у мяне ўсё вельмі так арганізавана. Фонс. Можа быць, у меня вось тут output ёсць, і shared assets пайшла добра book, так? Italic style, bold style. Так, добрабук. Давайте-ка нашу добрабук вось тут паглядзім. Можа быць, я перавыкарыстаў гэты файлік, і там памеры занадта вялікія. Да не, памеры тут, падаецца, звычайныя. Так, яны такія жа. Я магу іх параўнаць. Div ёсць, які тут? Может быть, я реально, я не павінен быў просто запаковваць, як я запакаваў. Может быть, я может быть, перавыкарыстаў яго, і гэта моя памылка была. Мне патрэбна было вельмі уважліва уставіць патрэбныя кавалкі без гэтага самага, без перапакоўкі. Я, может быть, просто скарыстаўся адразу вось гэтай штукай, і замест таго, каб карыстаць новы атлас сабе зрабіць альбо штось такое, я на хуткі шлях пайшоў. LAB атрымлівае 1000. Дзякую вялікі. Ладно. Можа быць, вось гэты шрифт вінны ў гэтым. Гульня запушчана, пераправяраем. Новая гульня. Опс, я нешта зараз накруціў там запакоўкамі сваімі. Там злева зверху была хрень нейкая. Бачыце, вось гэта. Няма спакою.
Блин. Я уже просто вымотаны. Пачакайце-ка. Гэту штуку я запакаваў. А, вось для гэтага я пакаваў гэты shift, так? Я вось сюды яго пакаваў, так? Там я памыліўся дзесьці, блин. Бесіць. Дзе я памыліўся-то? Не, ну ладно, вось гэта нормально. То бок вось гэта я ведаю, яно якраз такі шэридас, это вось гэта ўсё, так? Гэта у нас на месцы таксама. Унутраная імперыя, сіла волі, гэта ўсё. Яно так, як павінна быць. Я думаю, што я гэта накасячыў, так? Блин, і тут shift неправільны. Я настолькі зараз выбіты эмацыйна, чат. Прям я не магу, меня просто ўжо дрэнчыць пачынае. Яно амаль гатовае, але вось, блин, дзесьці я за неуважлівасці зрабіў не тое. У нас нема скончанага шифтоў, чамусьці, блин, один shift атлас пераблытаны хутчэй за ўсё. Просто, ну, один атлас пераблытаны з іншым, так? І ўсё, і-за гэтага ён так ламаецца. Вось гэта памылка, якая вось такая выглядае. Это значит, што ў атласе альбо неправільны атлас быў падсунуты, альбо неправільны гэты альбо неправільны тлумачальнік атласу, адно з двух. Вось, то бок яны абодва як бы правільныя працуючыя, толькі сімвалы знаходзяцца не на тых месцах, на якіх ён чакае. А калі так, то мы атрымліваем вось такую хрень. Глічовую хренатень. Ладно. Я прям не ведаю. Я бы ўжо вас перадаваў, можа, куды, а заняўся бы гэта пазней, таму што мне падаецца, я зараз выбухнуў. Але я сабе не супакоюся, блин, пакуль вось гэта хаця бы не выправлю. Давайте скончым хаця бы одну частку гэтага ўсяго нашага танца. Іншапланетны шифр, так. Ён, ну, па сутнасці там, як бы, там ёсць файлікі такія, якія называюцца атласамі. Атлас — гэта набор усіх літарак. Я уже показывал, я его колись рассказывал, показывал. Але давайте просто тому, что я коли рассказываю, я трошки успокоюся. Вось он, вось так выглядае. Тут ён цёмненькі, але можна яго падсветліць, ну не ведаю, чым-небудзь. Карацей, можа быць, бачыце, ледзь-ледзь, там чорныя літары. Вось, гэта ўсё літаркі, так? І яны ўсе запакаваныя, усе якія ёсць. Справа ў тым, што ёсць, гэта атлас называецца, а ёсць па тыпу тлумачальнік. Там гэтага атласа, ён указвае, у якім квадраціке забіраць якую літару, так? І ён просто кажа па тыпу, вось гэтым квадраціке, вось гэта будзе такая-то літара. Вось у гэтым квадраціке вось такая-то літара. Забяры, карацей, калі мы атрымліваем сабе надпіс на гэтым самым, на як бы, просто на экране, то ён бярэ гэты шрифты ўжо з запакаваных вось гэтых шрифтоў, так? У гульні. І калі ты пераблытаеш не той малюнак падсунеш, то бок я сюды могу паставіць па тыпу фотку кота спакойна, так? Ну, вось, напрыклад, у гэты атлас я мог бы запихнуть фотку кота, і у нас былі бы розныя кавалкі кота квадратикамі бы выстаўлены замест надпіса. То бок гульня не вельмі ведае, што там насамрэч ёсць. Яна не уяўляе. У яе ёсць тлумачальнік, па якому яна тлумачальнік, які кажа, вось гэтая літара, там вялікая Т, напрыклад, яна будзе ў пэўным квадраціку. Ідзі каляска туды. Ой, блин, я зачапіўся за дрот сам сабе. Вось яна Т у нас, напрыклад. Яно будзе скажа, вось у гэтым квадраціку вырежы гэты квадратик і запіхні яго вось у гэтае месца. Усё. Гэта так працуе ў гульні. Але калі неправільны атлас запіхаў просто за неуважлівасць, хутчэй за ўсё. Так, ідзем у шифты. Так, трэба гульню ляснуць. Так. Гэта падобна на што? Гэта падобна на Экза 2 7-болт, так? Я ж там Экзаболт запакоўваў. Хутчэй за ўсё гэта ён і ёсць. Гэта хутчэй за ўсё вось гэта. Добраболт і X2 болт. Я хутчэй за ўсё памыліўся ў запакоўцы вось канкрэтна гэтых двух. Таму што яны былі апошнія, дагэтуль я праблемы не бачыў, так? Так. Добраболт Атлас. Запіхнем яго.
Добра болт, гэта у нас Экза 2 болт. Так. Экза 2 болт. Ёсць. Ну, і адразу, каб не далёка не хадзіць, там, дзе я запакоўваў добра медіум, вось он, Атлас, сюды я запихну Экза 2 7 болт, просто каб упэўніцца. Экза 2 7 болт, просто вось яны двое, просто я спадзяюся, што я не тую тэкстурку запіхаў. Ну, то бок не той Атлас. Пераправяраем. Пачухаць каточкаў файна было бы. Яны дзесьці далёка ўсе. Можа ў гамачках ляжаць каля акенка. А от катушки не вытрымліваюць напругі. Ну так, яно... Я зараз просто настолькі... Яно, я кажу, мне з раніцы была польская, я пасля ёю мне ашалеў трошки, таму што я прям, ну, мне складана, я, ну, там... Карацей, усё добра на польскай, але ў той жа момант я стаміўся. Блін, мне ж не туды лезці. Але гэта падстаміла, і зараз я яшчэ шмат размаўляю, у меня голова прям разгудзелася. Во, а бярэ архетып з'явілася, нормально. Ну, тут яно вылазіць, але гэта нармальна вылазіць. І вось у нас застаецца вось гэты шрифт, які тут не запакаваны таму, што... Чаму ён не запакаваны? Таму, што ён патрабуе запакоўкі ў самой гульні. Гэта надпіс адзіны, які выпадае, так? Мы зараз яго можам нават зрабіць, калі мне зараз матывацыя хопіць. У нас, у прынцыпе, час ёсць 20 хвілінак. Давайте зараз праверу, ці можа мне канец з працы напісалі, то я хутчэй за ўсё пайду, таму што мне яшчэ працоўны дзень наперадзе, нагадваю. Так-то. Так, мне тут нешта панапісалі, даволі шмат людзей. Так, ну тут зараз я хутенька па паведамленням з працы прабягуся, тут нешта прям напісалі. Так, гляджу. Добра, не, там паведамленне ўсё, што ўсё добра. Таму нічога такога. Адпачнеш на працы ад хобі. Ну, там насамрэч такое, на працы бывае па-рознаму. На працы бывае і шмат, бывае і не шмат. Глядзіце, мне патрэбна тады шрифт запакаваць, які той, які хутчэй за ўсё ламае. Блин, не, я не праверыў дакладна менюшку, трэба правяраць просто пасля кожнага кроку, які я раблю, трэба правяраць тую менюшку, каб упэўніцца, што яна не зламалася альбо зламалася, каб разумець яе межы. Таму што мне падаецца, я ведаю, у чым віна, што ў нас канкрэтна праблемнае. Гэта, блин, зараз яно доўга робіць. Гэта хутчэй за ўсё шрифт, які запакаваны болт, які быў запакаваны. Я не памятаю, блин, просто дзіўна. Я яго запакоўваў яшчэ даўным-даўно. Чаму ён мог зламаць гульню? Гэта дзіўна, конечно. Калі я ў ім апошні раз рабіў змены. Вось гэты шрифт, так. Магу я, блин, адсюль нармальна не пагляджу, ладно, хрен з ім. Ідзем у гульню, глядзім на праверку, на менюшку праверкі, потому што яна павінна быць у парадку. Так, яна ў парадку, гэта ўсё на месцы. Гэта мы з усімі шрифтамі, усё акрамя аднаго файліка тут ёсць у нас. Мы можам зараз прывесці да стану, калі яно будзе прямо амаль ідэальна. Так. Я зараз... ну так, мне застаецца толькі той шрифт. Па-па-па-па-па-пам. Мне паказана, што гэта добра бук. І вось ён-то хутчэй за ўсё і ламае. Усё. Shared assets, так. Давайте-ка распакуем. Давайте зараз зайдзем у гульню, і зараз яна ў парадку, правильно? У поўным парадку гульня абсолютна шыкоўна працуе, ніякіх канфліктаў, так?
Хацелася б, конечно, захаваць гульню вось у гэтым моманце і просто нічога больш не рабіць. Хаця мы можам так зрабіць. Мы можам... Я прям з гульні выдзеру тое, што ёсць. Як бы і там яно ў мяне не было, я прям збяру, пахаджу па гульні і збяру файлікі мне патрэбныя. Resources, assets. Вось яе. Давайте нават у 2 акенка кінем. Вось гэта акенка, запакаваны мод. Знайшлі імпостера. Тут падаецца, знайшлі. Так. Добра. Гэта нічога не замяніла. Я зараз асцярожна прям самой гульні пакрысе іду. Збіраю нашыя файлікі. Fonts English. Таму што гэта перапакаваныя ўсе файлікі. Слухайце, калі проста імпостер вінны, ён увогуле ў іншым месцы, то ўсе мае намаганні гэтыя не маюць ніякага сэнсу, мне патрэбна толькі выправіць імпостера же, правильно? То бок я ўсё, што я зараз буду рабіць, гэта бессэнсоўна. Давайте я вось гэты Fonts English яшчэ раз захаваю сабе на стале просто напрацоўным, таму што вось няхай просто заваліцца там і хрен з ім. Таму што атрымліваецца наш мод у парадку, акрамя аднаго адзінага шрыфта, які нават не сярод усіх астатніх шрыфтоў. Падаецца, і гэта ён наш кліент. Як мінімум мы трэба, можа быць, па файлікам было ісці з самага пачатку, каб знайсці, у чым праблема. Але нешта мне я не ўключаў гэта як варыянт з самага пачатку. Добра, тады ідзем. У самой гульні мы будзем зараз змяняць файлікі. Мы зараз запакуем туды шрифт. Толькі спачатку я знайду shared assets. 1. Open. Шукаем тут. Адразу фільтраваць нельга так. Таму што мне патрэбна некалькі файлаў. Добрабук. Добрабук. SDF. Я зараз жадаю яго паглядзець. Там здаравенны будзе. Уніз у самым пайду, пагляджу, ці якога памер шрифты. Шрифты такія ж, як у мяне ёсць. Tab size 10. Bold style 0.75, 0.5, 5, 10. То бок гэтая штука ніяк не змененая. Што калі я запакую канкрэтна гэты добрабук, як ён ёсць? І калі ён зламае нам, то мы ведаем, у чым праблема. Вось і ўсё. Так. Добра, давайте яго запакуем. Запакавуем. Так, добрабук. Імпорт-дамп. Зараз павінна адбыцца паломка. Калі я ўсё правильно раблю, то зараз мы зламаем гульню. Так, як я ожидаю. Ну, так, як я не ожидаю, каб яна ламалася, але я буду дакладна ведаць, што гэта шрифт вінны. Так, мне патрэбны... Это я змяняю тэкст сюды. Font assets, input, output, shared assets. Вось гэта. Bits. І Atlas. Так. Я ўжо пакрыху плыву, таму мы будзем літаральна зараз, калі зламаецца зараз, як я чакаю, я тады хаця б буду ведаць дакладна, што зламала. Добрабук, ідзем. Добрабук, M+ rounded medium. M+ rounded medium. Так, дзе я быў? M+ rounded medium. Ёсць. Хоць бы зламалася. Хоць бы яно правильно зламалася. Калі гэта яно, калі гэта дакладна гэты шрифт, канкрэтна, які выпраўляе адну штуку і ламае другую, то тады я хаця бы ведаю, чым праблема. Калі не яно, то я в любом выпадку буду спыняцца зараз, таму што я ўжо трохі плыву, мне патрэбна трошкі перапынак нейкі перад працай, таму што неяк прям напружыўся. Такая вельмі мозгавая пятніца. Пятніца, божухная раніца. Ну, ўсё, я паплыў, карацей, я прям слоў не вымаўляю.
Так, тут нормально, глядзіце. Дзе будзе цікавая штука? Гэта штука павінна была выправіць нам інтэлект, надпіс інтэлект вось тут. Правильно? Бачыце? Яна выправілася. Але яна можа быць, ламае, не тое. Пацягнуць. Яна ламае якраз такі наш тэкст. Вось тут. Aye, the sea's gonna calm down soon. Так, гэта яно ламае. The wind is turning southeast. Лухта, якая халера ты. Як яно гэта робіць? Просто справа ў тым, што гэты адзін шрифт ламае ў адным месцы, зараз ламае, раней не ламаў. А зараз ён ламае ў адным месцы і рамантуе ў іншым. Зламаў, ну, віншую нас чат, мы зламалі так, як правильно. О, блин, да боже, зачапіўся за мікрафон. Мы, як мінімум, знайшлі, у чым праблема. Але гэта альбо одно, альбо другое. Гэта просто праклятая нейкая штука. Я не магу разабрацца, я не ведаю, чаму яно так робіць. А па сутнасці раптоўна павялічваецца ў памерах вось гэтай заўжды правал, заўжды поспех. Так, яно нават не ўлазіць там у блок, які яму адведзены. І з-за гэтага ўсё выглядае так вось крыва. Можа быць нейкі, блин, сайз тут ёсць, які ён бярэ дэфолтны з самого шрифта. Point size, ну гэта не тое. Суперскрипт, сабскрипт. Это просто інфармацыя по шрифту. Не карысна. Subsize, point sampling mode, point size 48. Гэта ўвогуле просто інфармацыйная такая. Адкуль ён бярэ? Мы ж літаральна глядзелі перад гэтым у яго, так? Унутры гульні. Я не разумею. Ну, карацей, трэба трошки падумаць над гэтым, сабе вызваліць галаву і прыняцца на свежую галаву, таму што гэта я просто ляснуўся зараз рабіць. Але сэнс такі. Адзін шрифт, які замяняецца ўнутры гульні, ламае рамантуе адно месца, таму што ён унутры гульні запакаваны, але ламае ў гэтым месцы. Чамусьці ён гіганцкі становіцца у менюшцы навыкаў, а у менюшцы праверкі. А ў менюшцы навыкаў, там дзе інтэлект напісаны, інтэлект, ён па сутнасці не мае ніякага шрифта, там кірыліца ўвогуле не падтрымліваецца, патрэбна свая запакоўка. Па-па-пам. Цікава, канешне. Ну, канешне, я магу взять, просто забіць і не запакоўваць гэты шрифт, так, і просто пакінуць як ёсць, і няхай будуць гэтыя квадрацікі замест інтэлекта, там што там ёсць тлумачэнне, там жыць без гэтага можна. А вось у апісанні скілоў гэта раздражняе, каб здаў праверце. Увогуле там раздражняючая вельмі менюшка, таму што не ўлазіць ні халера. Ладно. Я думаю, што версія затрымаецца 0.2.5 усё яшчэ. Я, можа, ў гэтай выходнай буду сядзець калупаць вось гэтую штуку, таму што гэта немагчыма. Гэта трэба нешта рабіць, а часу ў мяне ёсць толькі ў чацвер увечары. І ўсё, і больш ніколі. А, не, пачакайце, можа быць, заўтра ўвечары. Яшчэ, можа быць. Па-па-пам. Добра, на гэтым тады я буду вас перадаваць. Што у нас ёсць? Гляджу. Буду вас перадаваць до наступнага каго-небудзь. А наступнага нікога ў нас і няма. Я не бачу нікога. Шкада. Паддушніла трошки, але ладно. Адпачну, буду з новымі сіламі, карацей, кінуся ў гэта. Можа быць, нават заўтра на стрыме. Але, можа быць, залежыць ад таго, як з раніцы буду сябе адчуваць, можа быць, будзем лупіць, пакуль не даробім інтэрфейс нам добра. Вось, гэта магчыма, а там паглядзім. Добраненько, на гэтым я з вами развітваюся. Я жадаю вам добра папрацаваць, калі вы працуеце, сам пайду таксама папрацую. Калі вы адпачываеце, добра вам адпачыць. Адпачыць таксама важна. Мы пабачымся з вами заўтра. Магчыма, на стыксе, магчыма, на перакладзе. Я яшчэ не ўпэўнены, бо я вельмі жадаю гэту версію выпусціць. Я сам сабе ставіў дэдлайн серада, але я разумею, што я яго не ўкладваюся. Але мне патрэбна ўсё рабіць. Мне патрэбна інтэрфейс зрабіць і вычытаць дыялог. Яшчэ адзін здравенны, там просто гіганцкі па памерах, можа гадзін 6 буду чытаць яго. Вось, і я не ведаю, калі на гэта ўсё знайсці часу, яно ніяк не змяшчаецца, гэта прыходзіцца рабіць на стрымах, інакш яно не будзе ні халера рабіцца. А на гэтым да пабачэння, пабачымся. Добрага дня.